Вітаночки, шановні. Так, выдатна, включена. Сёння мы з вами вяртаемся туды, дзе скончылі учора. Так, літаральна учора. Вось наш кампус, дзе мы нібыта мусім рыхтавацца да выжывання ў трапічным лесе, хаця гэта чамусьці пустыня. І давайте пачнем праходзіць міні-гульні. Прапаную пачаць у тым парадку, як нам іх прадстаўлялі, то бок спачатку звернемся да Калеі і Эмбер. Hey there! Ready to go full speed ahead with Cullen Anbot and Bardrone Bunny? Our two scouting buddies are tuned up and ready for testing. Nice! Sure takes you back to the gliding test days, huh? Нагадвае летныя выпрабаванні, так? О, яны вырашылі канкрэтна так пайграць на ностальгіі, таму што столькі ўспамінаў, звязаных з мноствам, проста я ўпэўненая, што тыя, хто любяць монстрат, яны ў захапленні. Так, ну што, тэлепартуемся на першае выпрабаванне. Гэта вон там, ідзе. Обожаю сумерскую музыку, она просто чароўная. Сябры-разведчыкі рыхтуюцца. Назва, канешне, гэта нешта мне нагадвае, толькі я ніяк не магу ўспомніць, што. У мастацтве выведкі неабходна праводзіць выведку на высокай хуткасці, кіруючы ботамі-разведчыкамі Кулейн-Анботам і Бадронам-Зайчыкам. Падчас разведкі з дапамогай адпаведнай кнопкі вы можаце змяняцца паміж сябрамі-разведчыкамі. Ауч Potato, вітаначкі, вітаю на стрыме, дзякуй, што завіталі. Так, калі колер сябра-разведчыка супадае з колерам шляху, то ён накіруецца наперад на поўнай хуткасці, а калі не супадае, то запаволіцца. Падчас выпрабавання вы можаце змяняць шляхі, скачучы ў патрэбным напрамку. Сябры-разведчыкі могуць здзяйсняць двайны скачок, што дапаможа ім пераадолеваць большыя адлегласці ў паветры або мяняць шляхі некалькі разоў запар. Мінт, вітаначкі, дзякуй, што завітала на стрым. Сёння мы трошкі раней пачалі, чым учора. Над шляхамі могуць з'яўляцца чырвоныя ці зялёныя кольцы паскарэння. Калі сябар-разведчык дакранаецца да кальца таго ж колеру, што ён, то ён атрымлівае паскарэнне. Кальцо іншага колеру запаволіць яго. Пагуляем за вось гэтых лялек Калеі і Эмбер. Так, да гэтага мы не маглі ім кіраваць напрамую. Нешта весёленькае. Вау. Напэўна, калі яшчэ не кіруеш гэтым, то даволі цікава назіраць, таму што не трэба засяроджвацца на тым, каб кіраваць і скакаць у патрэбным напрамку. Падчас хуткаснай разведкі сябры-разведчыкі могуць сутыкнуцца з брудафруктамі. Старайцеся ухіляцца ад іх. Сутыкнуўшыся з брудафруктам, сябр-разведчык запаволіцца і атрымае часавы штраф. Окей, зразумела, неяк. Я ўжо нават не памятаю, калі гэтыя брудафрукты вынайшлі, але цяпер даюць літаральна паўсюль. Дарэчы, Кулейн-Анбар, мне здаецца, бяжыць неяк не так гладка, як Бадрон-Зайчык. Трэба будзем потым перагледзець уласныя стрымы, каб паглядзець, як гэта ўсё выглядае, ну вось, калі табе не трэба кіраваць. Файна. Дарэчы, так зручна, што не трэба самастойна рухацца да наступнага пункту, а цябе проста пераносіць. Проста суперзручна. Усё ж такі Геншын з цягам часу набывае вось такія
quality of life поліпшення. Особливо їх ось у опошній час стало вельми шмат, прямо зауважно. Ех, шкода, што ў Геншыне проста нельга вось так лётаць, свабодна лётаць. Я маю на ўвазе. Толькі планировать можна. Забег по горных кручах. Яшчэ же назвы ў гэтых фанак прикольныя. Сябры-разведчыкі могуць здзяйсняць двойны скачок, што дазваляе ім пераадольваць большай адлегласці ў паветры або мяняць шляхі некалькі разоў запар. Так, нам паўтараюць навучанне, напэўна, таму што нам прыйдзецца зараз гэтай магчымасцю скарыстацца. Ага, вось і адлегласць, якую трэба пераадолець, і ура, я пераскочыла. Камера так резко змянила ракурс. Вось гэта пастка, што часам колер шляху змяняецца, а часам не. Яшчэ трэба скіміць, калі пераключацца. Ціртхэй, вітаначкі, рада цябе бачыць, дзякуй, што і сёння завітала. Так, наступнае. Сапраўды зручна, што можна адразу перакідвае табе на новую. Так, калі адзін сябар-разведчык праходзіць брамай змены колеру, то ён зменіцца на іншага. Кулейнан-бот зменіцца на ба-дрона-зайчыка ці наадварот. Зразумела. Эх, прыгожыя краявіды. Трэба будзе сапраўды і перагледзець потым. Ап! Змяніла замест таго, каб пераскочыць. Клас, мне падабаюцца гэтыя гонкі. Віспесіл, вітаначкі, радая бачыць на стріме. Новая міні-гульня, так, это вось я зараз праходжу міні-гульні, якія нам учора ў канцы стрыма, пра якія нам расказвалі. Вось, быў такі квест, ну, памятаеш, дзе нам усе гэтыя персонажы тлумачылі, якія яны прыдумалі там выпрабаванні, каб навучыць у пустыні навучыць усіх выжываць у лесе. Так, паступова бамонт падцягнецца. У сэнсе на стрым прыйдзе, ці я не зусім зразумела, што ты маеш на ўвазе. Окей, добренько. Наступне. О, пустыня. То бок мы рыхтуемся выжываць у лесе, але чамусьці трэніруемся ў пустыні. Логіка недзе згубілася. Так, распрацоўшчыкі былі настолькі занятыя новым рэжымам, што зусім ужо не думалі пра бягучы івэнт. Вось гэта скачкі, конечно. Ауч!
Я все ж таки улезла в этот брутофрукт. Да. Логіка. Шановне панство потроху збирається. Так, як это, я так давно не стримила, что до меня решили все завитать. Так, классно, до меня, видать, сегодня столько людей завітає. Я вже щиро отвыкла от того, что на моих стримах бывает шмат людей, але, ну, гэта я сама виновата, тому що у мене зараз нема часу, і я стрімлю все радзей і радзей. Апошні раз була вось быў у мяне ў верасні стрым, так што прабачце тыя, хто сумуюць па маіх стрымах. Веспасіл кажа, што логіка і генш рэчы несумяшальныя. Ну, на пачатку, калі яшчэ быў Монштадт-Алье, і мы даследавалі тыя малюсенькія кавалачкі лору, што там былі па гісторыях артефактаў, вось там логіка прасочвалася, але з цягам часу самі распрацоўшчыкі, уласна кажучы, забывалі пра тое, як яны гэтыя ружы развешвалі на сцянах на пачатку гульні. І, ну, якби так, логіка трошки згубілася. Ці навіть не трошки. Ой, дарма переключила. Так, типа спеем. И... Yes! Все виконала, все задания. Опция со Skyrim за 3000. Ты маешь на увазі, что новое перевыдание Skyrim вышло? Эх... Пакуль тест 6 не выйдзе, відаць, будуць насіцца з гэтым Скайрымам, з гэтым Скайрымам, як з дойнай каровай. Хаця, прычым, не выпускаюць новыя дапаўненні. Іншая справа, калі б яны выпускалі новыя дапаўненні і, ну, як бы, гульня абнаўлялася, так, гэта ж, ну, ўсё амаль адно і тое ж. Хіба што, вось, напрыклад, у Anniversary Edition, там, по-моему, дадалі нейкія фанацкія гэтыя моды. Монетку не собрала. Эх, ладно, магчыма, придется перапрасці гэта. Так, не собрала монетку. Ладно. Запёркі. Усё зразумела. Так, калі сабраць 3000 пёрак за прагляд маіх стрымаў, то можна заказаць наступны стрым па Скайрыме. Хаця я на бліжэйшы час сама збіралася пастрыміць неяк Скайрым, але калі камусьці хочацца, можаце патраціць вашы бесцэнныя фёркі і сказаць, каб я дакладна яго пастрыміла. На пачатку гульня была прасцей, зараз... Ну, за лором варта сачыць, таму што яго нарэшце сталі раскрываць як след. Вось, ну, конечно, там шмат чаго не сыходзяцца, але зараз, вось асабліва з выхадам Ноткрая, канкрэтна стаў лор развівацца. Вось, прямо нібыта сталі наганяць тое, што не паспявалі ў папярэдніх версіях. А вось, што не варта сачыць, ды гэта, скажем так, не паспяваем сачыць, гэта механікі, таму што, напрыклад, тыя ж механікі, па-моему, гэта пачалося з Фонтэйна, калі нам, ну вось, увялі гэты доўг жыцця, і незразумела, што з гэтым доўгам жыцця рабіць, і ў нас літаральна толькі 2 персанажкі, якія карыстаюцца гэтымі механікамі. 3. Прычым адной яна літаральна непатрэбная, незразумелая. Я пра Сіджу зараз. Ну, хацей. І самае крыўднае, што
Хаця, а вось раней бездань маглі закрыць нават першая стартавая чацвёрка персанажаў, а вось наконт зараз я не ўпэўненая. Прынамсі, яны ўжо дакладна не могуць закрываць новы высокаўзроўневы контент. О, ура, все прийшла. Так, я тут бачу мех. Так, а як? Я ще не розібралася з... Боже, треба нешта рабіць з гэтым чатам, тому що мне тут спам, який треба видаліць. Ладно. Голом одразу було зрозуміло, що вампіри и Хермомора отдельными сюжетными дополнениями. Слухай, а сапраўды, вось церква, пакуль ты не сказала, я нешта забыла, што ў папярэдніх гульнях таксама заўсёды было па 2 дапаўнення. О, так гэта было апошняе выпрабаванне. Супер, зараз пачнем наступнае. Начнем паступнае. Так, мяне перанесла незразумела куды. Я так разумею, гэта апошняе пачатак апошняга выпрабавання. Гэта дзе? Гэта вось гэты порт каля фонтэйна памежны. Так, што там яшчэ з механікамі паспрабавалі зрабіць тое, што зараз робіць... Магчыма, дарэчы, то бок праз механікі яны робяць так, каб нам патрэбна было выбіваць гэтых новых персанажаў. Магчыма. Або банальна проста пазабаўляць старых гульцоў, каб ім было з чым гуляць. Таму што наша першая механіка новая, гэта быў фактычна дендраэлемент. Ось, а потым ужо прыйшлося прыдумляць нешта новае, таму што ў нас нам адразу сказалі, што абмежаванне ўсяго 7 элементаў гульні. Ось, а тады як у ХСР можна даць колькі заўгодна шляхоў. Так, персонаж. І так, у Геншина ёсць пэўнае абмежаванне, тое, што зноў жа рэгіёны. І час выхаду новых персаў абмяжоўваецца рэгіёнам. Заўжды будуць людзі, якія бездны закрываюцца 4-зоркавымі. Так, вось зараз вельмі патрабавальныя сталі да механік. Калі раней можна было Ready to delve into the art of solving mechanical puzzles? Калі раней гэта больш залежала ад скажем так, прямых рук, то зараз гэта ўсё ж такі новыя персанажы. Так, вось Notcry зрабілі проста, каб дагнаць лор, таму што да гэтага большасць лору была схаваная ў, як я і казала раней, опісанні артефактаў, а так як сюжэт набірае абароты, то прыходзіцца патлумачыць, што там і да чаго. Ну вось так, як бы Дендра нам абяцалі з самага пачатку, проста ніяк не маглі выпусціць, і фактычна былі толькі Дендра-слаймы. Дарэчы, цікава, чаму яны Дендра не змаглі зрабіць спачатку. У мяне ўсё яшчэ ёсць тэорыя, што Геншин задумаўся як прахадная гульня. Ну, гэта не моя тэорыя, гэта многія так казалі. Насамрэч, што Хайверс была патрэбная
быў патрэбны геншын, каб абысці там нейкія законы пра назвы, і замест чарговага ханхая яны выпусцілі геншын, які нечакана ўзляцеў. Ну як нечакана, там жа якраз быў гэты быў ковід, людзям хацелася ў нешта гуляць, а ў геншына свет такі яркі, прыемны, і многія нават пачалі гуляць, не гуляючы ў іншыя гульні. Так што фактычна геншын стаў для многіх шляхам у сусвет камп'ютарных гульняў. Ось, і ён так нечакана ўзляцеў, і гульню, якую пэўна, вось я на адсоткаў на 90 упэўненая, што геншын збіраліся згарнуць пасля Інадзумы, але так як ён узляцеў, хацелася ўсё ж такі зарабляць грошы, кідаць гульню, якая настолькі папулярная. Прыйшлося спешна перарабляць сюжэт, які як бы мусіў ужо скончыцца, а не, трэба развіваць далей. Так, ну што, давайте я хочу разгадывать I like the головоломки. enthusiasm. I can see a thirst for knowledge shining in your eyes. So let's see what you've got. Ну давай, паглядзім, Парузан, на што я здольная. Так, пакуль сябар-разгадчык рухаецца па перадвызначанай адносна пастаяннай траекторыі, вы можете кантраляваць хуткасць і вышыню скачка, каб дабрацца да складана даступных месцаў. Ага. А я вось не гуляла ў Рэверс 1999. Дарэчы, гэта неяк звязана з годам 1999. Так вось. Церта я пацягваю англійскую. Ну вось, зараз жа збіраюцца бафаць Венці, аднаго з самых першых персанажаў, літаральна першага івентавага персанажа. Так што нешта цікавае нас чакае. І могуць жа, калі хочуць. Эх, я прыйшла ў геншын дзеля Венці, і цяпер яго бафаюць. Гэта проста... Ведаеце, у гэты момант адчуваеш сябе старой. Хаця Венці, я, по-моему, здолела выбіць толькі на 4-м рэрані, ці што там, што кожны раз, калі быў яго рэран, у мяне не хапала крутак. Так, ну что, давайте проходим. У парадных механічнага аналізу галаволомак сябар-разгадчык пастаянна з'яўляецца і рухаецца наперад. Дзейнічаеце своечасова у поўнай меры, прымяняючы розныя эфекты, усталёўваючы іх на падмуркі, каб дапамагчы сябру-разгадчыку выканаць усе мэты і дабрацца да фініша. У пробаваннях ёсць зорныя значкі загадак, якія сябар-разгадчык мусіць падбіраць. Выкарыстоўвайце як мага больш спосабаў, каб сябар-разгадчык, які іх нясе, дасягнуў фініш. Вау, спадар-магільшчык, вітаю! Дзякуй, што завіталі. Так, сапраўды, я ўжо рэдкая госця, таму што далёка не заўсёды ёсць час пастрыміць, але вось зараз захацела прайсці на стрыме гэты івент, каб ён у тым ліку застаўся ў мяне ў запісу. То же самое с Кли и Альбедо. У Минту тебе не хапае круток, каб их выбить. Так. Ух ты! Слухай, Віспісіл, ты мяне прямо зацікавіла, то бок потым час пачаў ісці назад. Слухай, я прямо з такім апісаннем я прям захацела паглядзець, што гэта за гульня. Так, пасля таго, як вы размесціце чудадзейную хуткасць на падмурак, і сябар-разгадчык дакранецца да яе, хуткасць перасоўвання сябра-разгадчыка часова павялічыцца. Пасля таго, як вы размесціце цудадзейны пад'ём на падмурак, сябар-разгадчык, дакрануўшыся да яго, падскочыць у паветра. Калі два цудадзейных падмурку размешчаны блізка адно да аднаго, можете паспрабаваць аб'яднаць два розныя эфекты, каб атрымаць яшчэ большае ўзмацненне. Напрыклад, спалучэнне цудадзейнай хуткасці з цудадзейным пад'ёмам дазволіць сябрам-разгадчыкам скакаць вышэй і далей. Ага. Так. А я зразумела. Нам трэба
Тут патрэбная хуткасць, а не скачок. Паскочыць яна і так, таму што тут трамплін. Суперскі сюжэт, калі падабаецца візуальна навалы і JRPG. Дарэчы, я вось апошнім часам сапраўды шмат гуляю у візуальныя навелы. Тыя, хто на мяне падпісаныя у Steam, напэўна, бачылі. Так, спачатку хуткасць, спачатку паскараемся, потым скачам. Опа, выдатна. Клас. Справіліся. Цікава, ці можна заманіць мяне ў рэверс. Ну, паглядзім. У прынцыпе, паглядзець ніхто не замінае, правда? Хаця, як я прыйшла ў Геншин, ну, як бы, Венці гэта адно. Бок я яго бачыла і зразумела, што ў гульню пагуляць варта. Дакладней, я падумала, якая прыгожая дзяўчынка. Трэба зацаніць, што за гульняць такая ёсць. Але ў першую чаргу мяне завабіла туды сяброўка, яна тут там у Геншин гуляла, і я такая, ну ладно, трэба паглядзець, што гэта за гульня, трэба пераканацца, што гэта лухта і зваліць. Гэта было ў 21 годзе. Так, і я гуляю ў Геншин дагэтуль. Так што, ну вось так. Вось так мяне завабілі Геншин. Цудоўная гучка, яшчэ персанажы распавядаюць на родных мовах. О, дык там прама гучка на розных мовах. Не ведала, брёвся, калі іх была... у іх прама такія калабы, прама з Assassin's Creed. Гэта нешта цудоўнае. Візуальны стыль. Візуальны стыль я бачыла, таму што Веспесіл мне час ад часу ў Blue Sky трапляецца. Вось. Але візуальны стыль прыгожы, але крышачку не маё. То бок ён прыгожы, але не настолькі, каб прама я вырашыла, што вау, зараз пабягу. Ён прыгожы. Веспесіл, калі ласка, не засмучайся. Я адзначаю, што ён прыгожы. Ну, як бы, паглядзі. Вось. Так, працягваем разгадкі. Пасля таго, як вы размесціце цудадзейную замарозку, пожухна, тут заўсёды такія мудрагелістыя назвы, на падмурак, і сябра разгадчык дакранецца да яе, ну ён не ён. Чаму ён, калі гэта фарузан? Ён некаторы час атрымае здольнасць замарожваць водныя паверхні побач і хадзіць па іх. Паветраныя плыні здзімуваюць сяброў разгадчыкаў. Паспрабуйце выкарыстоўваць цудадзейны пад'ём, каб сябры разгадчыкі пераскочылі праз іх. Калі вы размесціце цудадзейны пад'ём на двухузроўневай платформе, то яна паднімецца на 1 узровень. Так, дарэчы, тут вось гэтыя лакацыі, гэта часовая лакацыя, але ж якія яны прыгожыя. Вось калі б была такая пастаянная лакацыя, я была бы проста шчасліва яе даследаваць. Таму што гэта як бы пустыня, але ў ёй няма таго, што мне ў пустыні, уласна кажучы, не падабаецца. У ёй няма паўсюднага пяску. Так, яна там нешта нібыта... Яна нібыта дабралася ўжо да фініша, але мне ж патрэбна яшчэ забраць вось гэтыя... Так, вось тут... Ага. Мне патрэбна гэта паставіць сюды, гэта... Оп, не так, вось так. Ага. Потым мне патрэбна гэтую платформу своечасова падняць. Ух. І што у нас атрымліваецца? І я прыйшла. Больш важна тое, што я на фрі-ту-плей, то бок прошана паспрабаваць. Так, вось тое, што зараз сталі многія гульні рабіць фрі-ту-плей, гэта сапраўды шыкоўныя змены ў гульнявой індустрыі, я лічу, таму што яно павялічвае аўдыторыю гульні, а ўжо хто хоча, тыя могуць данаціць. Той гатунак фрі-ту-плей, для якога ты вечна надзвычай бедны. Так, фрі-ту-плейныя гульні часта каштуюць значна больш, чым мы бы заплацілі за гульню buy-to-play. Варта будзе прыйсці на патч 3.2 на глобале, бо гэта фестывальны патч.
А калі гэты патч 3.2, таму што ж, ну, я нават не ў курсе, што там зараз, можна не болей $20 на одну хатшу за ўвесь перыяд. Гэта добры падыход, цертхэ, я лічу, таму што, ну, як бы лепш патраціць на гульню, якая табе спадабалася, ну, як бы, калі гульня табе спадабалася, то лепш яе патраціць грошы, але, ну, не больш, чым ніяк на казино, скажем так. Хаця я на Геншин патраціла нешта каля $100 ці нават трохі больш, але ж гэта за 5 гадоў, то бок патроху. 3.2 будзе дзесьці бліжэй да лютага, здаецца. Окей, тады якраз, ну, як бы можна прыйсці трохі загадзя, і якраз да гэтага фестывалю, як кажаш, можна будзе асвоіцца ў гульні. Гуляем у Геншин, рэкламуем рэверс. Выдатна. Калі размесціць цудадзейную стойкасць на двухузроўневай платформе, то яна апусціцца на 1 узровень. Ага, тут трэба будзе падняць. Я зразумела. Так, то бок тут трэба своечасова ўсе перастаўляць. Эх, як жа сумна. То бок мне трэба ўсё паспяваць мяняць. Гэта я паспяваць змяніць. А куды можна лішняе паставіць? Так, не. Вось так, вось так. Гэта трэба спачатку апусціць, адсюль трэба забраць. Куды забраць? Ой, я сама упала. Цяпер лічым, колькі мы патрацілі на ТСО. Ну, ТСО, ў першую чаргу, мы... як это... ТСО, ў першую чаргу, мы... Так, мы купілі. Ну, не ведаю. Калі я пачынала гуляць у ТСО... Так, зараз... Калі я пачынала гуляць у ТСО, яно было яшчэ платным. Так, нешта не тое. Вось так. Это опустить. Это опустить, гэта взять. Каб гэта своечасова падняць. Забраць, падняць і... Фу, здаецца, ўсё. Боже, гэта было ўжо складана. Дарэчы, сапраўды цертхэ, таму што Веспасіен так часта піша пра рэверс, што можа і яна. Ведалі, на што ішлі. $8, калі купляла. $8 хіба ТСО каштаваў, таму што, мне здаецца, больш. І я, па-моему, 1 ці 2 разы купляла манеткі, а потым манеткі стала немагчыма купляць і... я не манеткі купляла, я купляла гэты пропуск, ці як я... Ужо забыла, як называецца, калі табе манеткі рэгулярна выдаюць. Вось. Ух ты ж, яшчэ є столькі гэтых ветракоў. Купляла на зніжках, магчыма. Таму што я купляла дакладна не на зніжках. Мяне сяброўка зацягнула, якая гуляла там амаль з самага пачатку, а я прыйшла туды недзе праз некалькі гадоў. Калі мы пачалі гуляць, там якраз была гадавіна 4-я, па-моему, 4-я. Так, ветряныя плыні зімаваюць сяброў разведчыкаў. Спрабуйце выкарыстоўваць цудадзейную стойкасць, каб ветряныя плыні не заміналі сябрам разведчыкам. Зразумела. Ух. Бо тое, што тут зімавае, гэта добра. Так.
Це ж добре? Певно. Так, а тут нам спотребиться заморозка. Але, каб потрапить на заморозку, нам спотребиться... Все, я зрозуміла, здається. Бок тут судодейная стойкость разом з заморозкой, але заморозку нам прийдеться переставить. Переставить прийдеться заморозку, каб ось тут зимова. А ось тут треба підскочити. І тоді можна буде потрапити до фініша. Переставить. Ось так, jeszcze raz заморозка. І... Опа. Єс! Ура! Я знижка грав... О, роблю за 20. Так. Злодійський сміх. Апдейт до Греймора. О, класс. По этой подписке 1 дом. О, это ж цудовно. У меня, ведаешь, церха, яка у меня мара. У Тесо купить пячору. Я уже нават забыла, як яна называется, але гэта адзін з самых першых домоў, і гэта пячора. І... Ах, я прямо з самого пачатку марила яе купіць, таму што гэта просто... Гэта жытло мары. Так, няхай пачнецца выпрабаванне. Так, отсюда гэта трэба забраць, таму што нам тут не трэба ўзмацняцца. А вось тут спатрэбіцца. Ось тут спатрэбіцца. І нам трэба будзе паскорыцца тут. Опа. І... Ага, і трэба будзе падняць платформу. Опс. І трэба будзе... Ага, у меня есть вось гэтая стойкасць. Ага, стойкасць трэба будзе вось сюды паставіць, я зразумела. І, здаецца... О, дала рады, так хутка. Круто. О, гэта яшчэ не ўсё. Пожалуйста. Нехай пачнецца выпрабаванне, справадзіце сябра разведчика. Ага. Это можно отключить. А, это не просто отключается, это переключается на іншие. Так, калі перескочить. Ага, перескочить и разогнаться. Перескочить и разогнаться. И тут... Нет, тут разогнаться. И переключиться. Мусить быть так. Ага, до фініша я добралася, але ж мені треба ще зорочку собрати. А чому я переключилася не на те, на що мені треба? Мені потрібні інші. Ось гэты. Ось так, перескочить. О. А чому яна не може собрати гэтую зорочку? Чи потрібно перескокувати? Напевно, перескокувати треба. Перескокувати і тоді... Ага, гэтыя... Мені здається, гэтыя ветраки, яны переключаються часово. А, так гэта яшчэ загадка з тым, як трэба ветракі ўключыць. Тут мне патрэбны гэты. Так,
Відаць, яны сапраўды часова пераключаюцца. Ясна. І... О, ура! Цудоўна. О, гэта было апошняе. Стрым падвіс, пропусціла пачатак. Я кідаў мары. Пячора. Адзін з самых першых дамоў. Я ўжо пазабывала назвы. Але... гэта, власна кажучы, пячора. І яна адна з самых першых. І яна адна у стандартнай лакацыі, ведаеш, тая лакацыя, якая агульная для ўсіх, калі я правильно памятаю, то бок якая не належыць ні адной з фракцый. Ось забыла, як яна называецца. Дарэчы, можна пазбіраць узнагароды. Зараз. Так, усе узнагароды. Шкада, што нельга націснуць одну кнопачку і сабраць усё. О, классная такая милая картинка, что Калей и Эмбер трымаюць сваіх сяброў разведчыкаў. Усё ў Геншыне добра, асабліва з апошнімі абнаўленнямі, але што мне не падабаецца, гэта тое, што настолькі гучныя гукі ўзаемадзеяння з інтэрфейсам. То бок, вось, калі націскаеш кнопкі, калі збіраеш узнагароды, вось гэтыя супергучныя гукі. Так, гэта мы яшчэ не... О, якая тэхня крутая. Оп, а вось фарзан. Будзем збіраць у заваротным напрамку. А в наладах змяніць гук нельга. Гук змяніць можна, але, на жаль, там няма асобнага для гукаў інтэрфейса. Калі ты зменіш гукі інтэрфейса, у тебе зменяцца і астатнія гукі, накшталт там гукі магіі ці ўсяго такога. То бок зараз... Опа. Все, парадзіна засталася одно. Можна нават зараз покажу. Оп, калеі. Дакладней, сузор'і на калеі. Так, і зараз гукі. Вось, музыка, голас, эфекты. І вось да эфектаў адносяцца не толькі інтэрфейс, але і ўсе эфекты атачэння. То бок у цябе ўсё будзе цішэйшае, там і птушкі цішэй спяваць, і навакольнае. Ось, так што, ну, гэта, канешне, сумна, што яны не здагадаліся, што камусьці можа захацецца гэта зрабіць цішэй. Так. Ага. Зараз актывую кансту, каб не вісеў клічнік. Сузор'е, ўжо 5. О, калі ў мяне ёсць самага пачатку Селеру, але ў яе ўсё яшчэ няма 6-го сузор'я. І прачытаю, значыць, вось гэта. Рэцэпт для стварэння. Стварэння сябра-разгадчыка. Hey, ready to do some quality assurance on our test questions? Ну што, Wonderful. Just don't forget to pace yourself. Yep, all you gotta do is defeat a certain number within the time limit. But hey, leave some for the trainees, okay? Пакінь трошки для вучнёў. Так, ну што? Досвід паказвае, што калі не хапае часу на выведку, можна адкрыць агонь па цэлі і прымусіць яе выйсці з закрыцця. Так, адразу стаўлю цяжкую складанасць, таму што на больш складаную мне, хутчэй за ўсё, будзе цяжкавата. Не хоча на вуліцу з сабакам, там снег. Ах, вось з сабакамі, канешне, складана, што іх прыходзіцца выгульваць. Сабак таксама туды не хоча, але ж сабаку патрэбна. Ну, ладно, маральна збірайся. Дарэчы, сняжок сёння сапраўды такі выпаў, проста вау. Ось.
Ой, я зараз в окно зірнула, і там прямо зима. А ми у пустині. Нам спекотно. Обожаю сніг. Ну, все, тоді треба вигулювати. Уже пробач, Сертхе, але треба і собаку і порадувати, і спотолити його потреби. Так, що у нас тут є? Подрихтовка до наступу і основне сопровождення. Тобто, що там у нас? Подрихтовка до наступу. Запашвайте метовий прогрес впробування, аби тримати узмацнення для основного супротивлення. Зрозуміло. Основне супротивлення. Використовуйте узмацнення і переможіть як мога більше супротивників за відведений час. Цель випробування – визвати реакцію квітнення. Тобто, чим більше квітнення, тим більше уровень. І тут шкода наносима активним персонажам. Коли всі персонажі в отраді загубляють і відновляють ХП, а шкода персонажа на полі бою увеличується. Зрозуміло. Тобто тут квітнення, а тут фурину ставимо каратей. Будеш викайфувати його з суметом? Ну, поспіхав тобі. Поспіхав. Пробую взять нахидуть свою. Свою возьму. Так, нахид, да? Кого взять? Піра. Піра. Хто більше піра дає? Я ж, до речі, Арлікіна вибила. Ось зараз. Так, значить, Емілію обов'язково візьму. Так, хай буде. Хоча з іншого боку Йоймі. Ні. Замість нахиди я візьму Тігнар, і він буде давати мені Дендра, а Піра хай у мене будуть саппорти. Ось Сянлін і Беннет. Ну і Емілія. Ладно, сподіваюся, мені хопить Піра, тому що мені з Піра завсюди дренно. Накольки завтра спізниться автобус со снега, ну, Мінськ Транс же робить запаси від -3 до плюс 5 чи 7 хвилин, по-моєму. Ну, в будь-якому випадку спочуваю, тому що так, транспорт буде спознятися про це. Так, кого мені тут брати? Хто у нас тут? Треба тих, хто повишають ХП, ці понижають Фурина одразу. Спадарня Фурина йти, спадар Неовілет. Хай буде Байджу. Нормально, собрали. Поглядим, что с гэтага атрымаецца, тому что я пакуль слабо уяўляю, што мне наогул прыйдзецца рабіць. Апошнія месяцы спазняўся без снега. Так можа не спазняўся, можа у яго просто новая новы расклад. В том годзе ён па першым скокнуў свежий снег. Ну, як же не потурать собачку, які так любить снег. Які добра собака, так. Let's nip that in the bud. Can't see? Neutralize! A little ambiance. Я навіть не ведаю, що тут відбувається. Teamwork is dreamwork. I hear everything. And Shroud. Так, у меня уже 4-й уровень этого узмацнения. И это всего 4 уровня. Ну ладно, нечто дивное. Ладно, поглядим, что у нас будет с таким узмацнением. Потому что я пока не дуже зрозумела, что от меня хочет. Але гэтай персонажкі, мне здаецца, моцны, тому мусіць быць файна. A sight to behold. Emerge right now. Let the world come alive!
Так, и теперь выходит The снег. tides beckon. Settle down. Да, ладно, не верит сам справиться, я только замарновала час на остальных. Emerge. Right here. Remember, О, вы да? first, Я не mind the поспела side effects. озернуться, як уже 2000 очков. Да, I'm always watching. Emerge. Right now. Emerge. Be sanctified. Bow your head. нічого не зрозуміло, але вельми цікаво. А, так уже все, я тримала максимум очко. Видатно. Мені подобається. A bitter pill to swallow. Хутка буде скін на нього. Видите? Ух ти. Strike a pose. Let the world Круто. Навіть цікаво поглядіти, що йому зроблять. Тому що, коли щиро, я не уявляю, як можна, який скін йому можна зробити, тому що він виглядає як люмін, яка не хоче міняти свій скін, і ну, виглядає на те, що ну, невідомо, мені краті сказали уявити, що йому зроблять. Собака тертхе щовкає зубами, покулі спробує плювати сніжинки. Прикольно. Ну так, йому весело со снігом. Головна мета при зустрічі з противником забезпечити власну безпеку. Самий ефективний спосіб оборони – щит, створений з допомогою елемента. О, ні. Я не вмію гуляти за гея. Так. І тут, що ж, тут потрібно створити так, мета випробування, собрати елементальні осколки. Тобто треба брати Е. Можна взяти, ну ось, просто взяти більше Е і нечто з цим робити. Ну ладно, хай буде. А тут увеличивается шкода, наносимая персонажами с допомогой реакции ботанизации, вегетации, квітнення и месяцовая ботанизация. Ну все, это зрозуміло, это команда Лаумы. Это буде просто. А так як... О, я бачу, тут є ще фантазми, то бок яшчэ будзе просто ў тым плане, што гідра ўжо ёсць, так што можна ўзяць цігнары, можна ўзяць байджу і каго-небудзь просто каб наносіць гідра шкоду. Фурына даволі блага гуляецца з... можна сінціў. В прынцыпе, можна яго, напэўна. Хтосьці мне патрэбны, каб было гідра. Але фурына больш самастойна наносіць гідра, вось у чым плюс яе. Ну ладно, хай будзе сінціў, напэўна. Паглядзім, што атрымаецца. Есці снежынкі разам з сабакам, ніхто не спыняе. Эх. Ну так, калі есці снежынкі, можна і празябнуць, жаль. Так, ну што, паглядзім, што у нас тут. Super send-off from the speed of... Moments of birth. I must leave no stone. Attaboy! It's showtime! То бок тут кришталізацію треба не тільки викликати, але ще й збирати. Опс, мені слайм зловив. Burst forth! Witness my great undertaking! Attack! That's the way. Umbrella warfare, I guess. Umbrella warfare, I guess. Live! Moments of birth! Oh, you're coming through! У меня уже 4-й уровень. Эх, не хапіла одного. Одного не хапіла до 5-го уровня. Эх, шкода, ладно. Ладно, поглядим, что будет далей.
А далей у нас звычная для мяне Witness the power of the Wa. With one heart, we pray. Remember, health comes first. Let's nip that in the bud. Mind the side effect. Lush as the moon rain cutter. Know my sword. For the everlasting forest. A bitter pill to swallow. One with the force. Мне I'll кажется, uproot что you. лучше было бы взять Фурину, потому что Taking a turn for the better. потому что її Mind the side міміки, вони все ж таки більш Let's самостійні nip у that in the плані bud. Receive my blessing. того, як вони атакують. Ні, не потрібно One heart, але я боюся... уже witness the потрібно. power of the Wa. And shroud. Де вороги? Де вороги? I hear everything. A bitter pill to swallow. Seems like an emergency. 2000 очков уже есть. Rain outlines your Так что... forest. Protect us. Ага, ну 4000 я не наберу тут. Не дрэнна. Калі я правильно памятаю, 2000 дастаткова, каб так, 2000 дастаткова, я забираю прямагіну. Так, вось гэта, што ў нас тут? Як вядома, кантроль над інфармацыяй дае перавагу, так што мэта вучэбнай праграмы прарвацца скрозь навакольны туман і здабыць разведданыя. Так, добраславенне начнога духа і часто элементальныя атакі. Знішчыць бар'еры пустэчы. Это будзе цяжка. І тут, калі персонаж актывуе гідрарэакцыю, на месцы праціўніка узнікае ударная хваля. Гідра у нас тут нікога няма, прыйдзецца браць, спачатку возьму сюды. Хай будзе Фурына, канешне ж. Не увидят, і хтосьці, хто будзе даваць рэакцыі. Возьму... ну, в принципе, можна вось так, і будуць... Хаця ботанізацыя, гэта ж... Часы радая, што выпала частка, ну, мне часткі няма. Так што прыйдзецца неяк так спраўляцца. Можа ўзяць замест... Так, я зраблю вось так. Будзе Какоми хілеркай. Так, Какоми, ты дзе? Вось ты дзе? І хтосьці... Хацелася бы ўзяць... Всё, я зразумела. Няхай хілеркай будзе вось яна. Невелет дае гідра, і такім чынам, так, у меня просто, я хілераў звычайна стаўлю на 3-е месца ў атрадзе, а на другое асноўнага ДД, так як, на 1-м і 4-м у мяне саб ДД, таму што 2 і 3, тыя, паміж якім мне трэба змяцца, яны каля літары W. І атрымліваецца, што бегчы наперад і змяць хілера і галоўнага ДД атрымліваецца вельмі зручна. Ось, ну і рэакцыя зараджаны, яна будзе... Ну, яна ж, гэта ж гідрарэакцыя, яна будзе вельмі зручна. Тут частка пробная, якраз Веспасіел пра яе згадала, так што, напэўна, я яе вазьму. І, вядома, Муалані вазьму, Муалані, Сідлалі, і кагосьці каб хіліць, напэўна. Так, хто ў мяне яшчэ ёсць? У мяне ёсць Качына. Ну, паглядзім, што атрымаецца, таму што ў мяне ёсць падазрон, што мне папросту не хопіць гэтых... Папросту не хопіць здароўя, каб гэта зрабіць. Так, ну, персонажаў натлана ў мяне небагата, і, здаецца, гэта ўсё.
Ну, паспрабуем, паглядзім, што атрымаецца. Лепшую рэакцыю. Не є. Але ж, пачакай, там жа патрэбна... Там жа патрэбны яшчэ начны дух, а ў Качэна ж ёсць начны дух. Ну, ладно, паглядзім, што з гэтага атрымаецца. You two! Time to end them! Fulfill our pact! Fire in the hole! Check this out! Слабо уяўляю, што мне тут. Amazing! Coming in! Locked on! Coming in! Відаць, не вельмі добра гэта атрымліваецца. Частка накладвае рэакцыі, но, відаць, я не зусім умею гуляць за накланаўцаў. Ну так. Ага, так, усяго 3-й ўзровень. Ладно. Думаю, я і без узмацнення дам рады. Просто увесь час прожимаць її потрібно. Я за частку не умею гулять наогул. Так что... Our bond is strong. Right now, right here. Emerge. A sight to behold. Bow your head. The tides beckon. Dissipate. Out of my way. Right here, right now. Emerge. Time to shine. Settle down. Let the mighty be humble. Невиля так епічно виглядав з Єшкою Сінобу під час ульти. Right here. Right now. Stand with me. I'll settle this. Strike a pose. Let mine 2000 очков вже є, видатно. The tides beckon. Ось, він так епічно зараз виглядав. I'm always watching. Right here. Там Our не bond is було strong. Lightning тотемов. stratified. Я і Міка. Silence be sanctified. Не поспію набрати 4000, як шкода. Не поспею. Ладно. Ну, гэта добра. Прымагі я забяру, гэта галоўнае. Я ж не намагаюся зрабіць усё ідэальна. Всё, мне толькі прымагі патрэбныя. Я нават гэты, як ён называецца, націск, ну, новы рэжым. Я яго праходжу толькі на прымагемы, і гэта займае там літаральна пару хвілін. Так, мэта выбарування нанесці шкоду ворагам у статусе замарозка. Зразумела. А тут шкода, наносімая персонажам з дапамогай рэакцыі зараджаны і месяцовы зарад павялічваецца. А вось на месяцовы зарад у мяне нікога і няма, здаецца. Ну ладно. Значыць, будуць зноў вось яны. І той же самый атрад, што і у папярэднім выпрабаванні яго якраз і возьму. Хаця з іншага боку... мне пастаянна не хапала электра, зато і Невілет сам па сабе нядрэнна ўсіх зносіць. О, скірк, выдатна, хай будзе скірк. Скірк, і для яе возьму паболей гідра. Каго б яшчэ ўзяць? Няхай будзе Лайла, таксама наносіць шкоду. Я не ўмею, калі шчыра, падбіраць атрады. Ось, у мяне няма вось гэтага пачуцця і разумення, як яны ўзаемадзейнічаюць. Я гуляю збольшага дзеля сюжэту. Cole, mine to command. My guiding stars, allow me
Written in the stars. Paradigm shift. Яка скір. Цудовна. Шкода, що не вибила, бо вона аж мене пригожає. Not now. Stars, shine free. Shadows of fate. Fate is upon you. Ага, все ж таки ліпше було б взяти сюди фурину. І більш, і на частість бере статус. Mine to wield. Ну що тут нового скір пропонується? Hold the line. Cole, mine to command. My guiding stars. Ага, я зрозуміла. Замість Лайли ліпше взяти сінців. Виберу зровню. І так, замість Лайли візьму сінців, і тоді буде достатково... так, де мій сінців? Ось він. Так, Лайлу прибрати. Ось, і тоді буде достатково гідра. Тому що скірк доволі ефективно наносить криє. Ось, видатно. Written in the stars. Ти, боже мой. Rest and revive. Witness the power of Guwa. Mine to wield. Інша справа. Мені кутка пройшла. Fate is upon you. Delve into destiny. Hold the line. Let me weave you a verse. Rain outlines your fate. Опа, видатно. Не поспею на третий уровень. Не поспею, але хотя бы другие набрала. И то не благо. Поглядим, что у нас в наступном. А ось і фурина. Use of force Right now. authorized. Emerge. Out of my way. Bow your head. Let the mighty be humble. Time to shine. Ох, вось гэтыя машины просто палохаюць мяне жудасна. Яны калі яшчэ едуць на цябе, расставіўшы гэтыя свае лапы, гэта просто кашмар. Stand with me. My 1000 очков ўжо ёсць. The tides beckon. А яшчэ гэтыя надкрайскія зомбі, яны Use of так force authorized. рыкаюць просто жудасна. Атмосферно, но Use of край, force authorized. нягледзячы на тое, што частка яго даволі яркая, ён выглядае Emerge. Right here. значна больш змрочным, чым папярэдні Let раздзел. my name echo in song. All right, it's my turn. Out of my Bow your head. a sight to behold. Emerge. О, 1000 очков уже есть. Be sanctified. А 4000 не поспею набрать. Use of force authorized. Silence. Justice is blindsided. Use of force. Видатно. Примаємо, забрали. Ще 2 узроўні засталося, і буде все пройдено. Так, что тут было? Большасць удзельнікаў прывыклі да спякаўнага клімату і неасцярожныя ў выкарыстанні крыэлементаў. Мэта вучэбнай праграмы навучыць іх эфектыўна выкарыстоўваць сілу крыя. І рыхтуючыся да бітвы, навічкі часта упускаюць з віду ўплыў навакольнага асяроддзя на энергію. У прыватнасці, наколькі моцна электроўздзеянне пры высокай вільготнасці. Так, ну что, поглядим. Мэта выпрабавання нанесці шкоду рэакцыямі зараджаны або месяцовы зарад. І калі доўг жыцця актыўнага персонажа павялічваецца ці памяншаецца, ён атрымлівае бонус шкоды ўсіх элементаў. А ў мяне ж ёсць якраз Арлікіна.
Я могу її вигулять тут. Так, ну тут і Нефа пойде. І Нефа. Ну що ж, знову Ньовелет. Ньовелет... Кого б ще взяти до його? Ну хай буде Фурина і... Міканап? Когось я ще Крия. Але Крия я хочу... У сенсі, я... Не Крия, Електра. Але я і Міка я хочу взяти у наступную. Дори вигулю. Ось. Давно Дори не вигулювала. А у наступную у нас хто буде? Ну, вядомо, Арлікіна возьму. Так, ладно, потім переставлю персонажа Арлікіна. Это Байджуня, хай буде на всілякий випадок. І... А які у нас тут вороги? Ага, там потрібна ж висока шкода на одного. Что ж. Кого б ще взяти? Хто ще робить? Ну, Ньовелет робить велику шкоду на одного персонажа, але я його вже забрала у попереднього. Так. Кого бы взять? Фурину можна було б, але я її вже взяла у іншу. Можна Сінтію взяти. Ніколи не пошкодить. Так, значить, ось так. Ну що, спробуємо. Это я так подбираю отрады персонажу, і я впевнена, що хтось, хто любить проходити бездань, глядить на мене зараз і просто думає про те, як вона безглуздо всього це робить. Bow your head. Let the mighty be humbled. Annihilation mode. Let the world collide! Magical lamp! Ну, здається, не благо отримується. Silence! The tides beckon. Preparing for dust up. Insulation chamber. Sweet Cecile! Bow your head. Давай. Третій. Єс, третій уровень. Готово. Хоча б 3 уровні зміцнення. Ну так, я, певно, не розібралася, як це робиться. Ну що ж, поспробуємо? Your coming was foretold. I'm always watching. Eternal as a Right here. sapphire. Care for Witness the power of Gugwa. Dance with me. Пустиниці, які я не Taking a цідовую. turn for the better. A bitter pill to swallow. Be a good audience. Transfix you. Witness my crime. Я не вмію гадати за Арлікіна, одразу попереджую. Ось. Але, здається, неблаго отримлюється. Everlasting as the moon. Your coming was leave you a foretold. No, my sword! Remember, health comes first, mind the sight. Eternal emerge. oasis. Nothing lasts forever. Right here. Emerge. Right here. Laid bare. Dance with me. Insult shall be punished. This is where you fall. Witness the power of Gugwa. Rain outlines your fate. Transfixed. Тут, видать, я не заберу на вот Witness помоги my rise. что нечто я не умею за Арликина гулять. Ага. Ну ладно. Може яшчэ апошняя ёсць.
Падобна таму, як караблі строяцца з запасам, будуюцца з запасам плавучасці для забеспячэння бяспекі і ўстойлівасці да затаплення, цвярозы сэнс патрабуе мець дастатковую колькасць медыкаментаў на выпадак празмерных сітуацый перад уступленнем у бой. Але на практыцы рэалізаваць гэта бывае няпроста. Аднавіць ХП ўсіх чальцоў атрада, у тым ліку збытачная. І гэта час выхад для Какомі, але ў мяне свая Какомі. Так, Какомі. Хто яшчэ добра хіліць? Джин добра хіліць. Хто яшчэ тут у нас хіліць? Так. Саю, в прынцыпе, можна ўзяць, але хто яшчэ? О, ты пойдзеш хіліць. І Байджу, напэўна, взяць ён. Ён у мяне хіліць ледзь не лепш за ўсіх. Так, няхай ён будзе. Канешне, гэты атрад проста абсалютна дурацкі, але ж мэта тут аднаўляць здароўе, а не наносіць шкоду. Тут шкода, наносімая персонажам супраціўнікам у статусе замарозка, павялічваецца. Ну што ж, зноў бярэм Фурыну з Нёвеля. Там Фурына Нёвеля і замарозку. Так як хілы ўсе ў нас пашлі ў першы атрад, няхай будзе, напэўна, Дыёна і Лайла, каб было хоць трошкі крые статусы, заадно шчыты. Вось, так як усе хілеры пайшлі ў першы атрад. Так. Ну што, пачынаем? Barbados! Darius! Rest and rebuild! Seems like an emergency. Ridiculous! Hey, go away! Big billowing surge! Ну так, аднаўляць здароўе гэта тое, што я ў Геншыне умею, напэўна, лепш за ўсё, таму што мои любімыя персонажы гэта хілеры. A bitter pill to swallow. Don't be scared! Full of blood! Ha! Ha! Ready, go! Аднавілася, Remember, пайшоў health comes аднавіўся. first. І ў мяне ўжо трэці ўзровень. Джин і Каком. Covenant of Ура! the Deep! Давай. І... Амаль, одна секунда засталася. Я амаль атрымала 6 ўзровень узмацнення. Боже, я так і ведала, што гэта будзе нешта звязанае з лікаваннем. Так як гэта... Амаль, трошашкі не хапіла, Мабыць, хапіла бы, калі б я спачатку взяла не Яо-Яо, а Байджу, і якраз-таки яго змейка паспела бы вярнуцца. Stars, shine for me! Look at you, Bootown! Let the mighty be humble. Don't be scared. Let my name echo in song. Shower me with praise. Settle down. Вода на 1000 очков уже ёсць, а нават хвіліна яшчэ не The прайшло. tides beckon. Нёвель все ж таки вельмі зручны для праходжання. А вось кажуць, што Арлекіна таксама вельмі зручная ДД, але я так і не навучылася за яе гуляць. На жаль. I'm a rock. Diana special. We keep it book. Stars, shine for me. The night is cold. Bow your head. Huh! Let the mighty be humble. Silence! Cold. Mine's a command. Make up. Can't handle your drink. Huh. The tides beckon.
Не поспела атрымаць 4000. Вось у апошнім пробаванні літаральна на ўсё не хапіла зусім трошачкі. Ну што ж, усё пройдзена, хаця і не ідэальна, але большасць прымагемаў я сабрала. Цудоўна. І мне тут казалі, што пачнецца квест. О, пачынаецца квест. Good news, everyone! Ну што, выдатныя навіны, мы ўсё The прайшлі. Fieldway Center is getting a lot of praise from important scholars all throughout the academia. О, віншую тебе, калеі. Soon, they'll send a team of specialists to take over the management of this place based on our recommendations. О, яны таксама нас ухваляюць, гэтыя чальцы акадэміі, якія да нас прыйшлі на дапамогу. So, thank you for all the support. Wow! Sounds like your hard work paid off, Kale. And you're overseeing the transition yourself. Well done. Якая калеі малайчынка, сапраўды, у такім юным узросце яна ўжо такой падзеяй кіравала. The young students today could learn a thing or two from you, Kale. Your confidence, your proactiveness, your leadership. It's admirable. О, вось гэта я разумею, character development, таму што вспомніць, якая яна была няшчасная у коміксе, а зараз ужо такая моцная. Not like some of the ones I teach. So focused on theses and research with no practical skills to speak of. To be honest, I don't feel all that confident. Being the go-between for all the different Darshans, coordinating everything, I still can't quite believe I managed it. Oh, but the Traveler and Paimon played a huge role in that too. I can't thank you both enough. Ды годзе табе. Yeah, we're used to this kind of work. So for us, this was more like a super special camping trip with friends. А сапраўды так, ну, як бы, калі для калеі гэта было цэлая падзея, то для Люмін жа гэта сапраўды было нешта накшталт незвычайнага адпачынку. You know, a few puzzles here, a little exercise there. It was super fun. Pretty much a piece of cake. Oh, man. Now Paimon's hungry. Пайман жа заўсёды галодны. Hey, now that we're all done, why don't we go get some food to celebrate? Candace and I are 2 steps ahead of you. This way, everyone. О, баляванне. Feast! Я зноў як Пайман. Perfect timing. Oh, it's been a while since we've had such a delicious spread of dishes from Sumeru. Paimon feels like she could eat twice as much. No, 3 times as much as normal. Ачмырэць, па-мойму, яшчэ не было ні разу такой анімацыі, каб Пайман ляжала на ручках у вандроўцы. О, гэта так міла. Тады будзем прыходзіць сюды часцей. Я ўсё чакаю таго дня, калі ты з'ясі ўсе стравы ў рэстаране. Is that a challenge? Так, это выклік. Careful what you wish for. We have your wallet to think about. А чаму гэта Люмін мусіць за цябе плаціць? У цябе ж ёсць свой кашалёк, хіба не? It's been a while since I've had food from the desert region. It's nothing like I remember. Now this is the real deal. Everything I've tried before pales in comparison. That means a lot, Madam Farazan. Усё ж таки новы голас у Кандакі даволі прыемны. If all the researchers who came to our village were so polite, we would have an occasion to offer feasts like this more often. By the way, you planning on doing any sightseeing, Miss Amber? You came all this way after all. Oh, for sure. I hear that there's a forest full of gigantic trees northwest of Port Ormos, with trunks bigger than the entire width of the Good Hunter restaurant. I'd love to see it for myself. Гэта ж які лес яна мае на ўвазе? Oh, and I bet I could climb up and then glide down from the treetops. That sounds so fun. Да рэчы, па-моему, я так ні разу і не ўзбіралася на самую верхавіну дрэваў Сумеру. In that case, I'll give you some snacks to take with you. Like a dense cake or some dumplings. The wind's strong up there, so you don't want anything too crumbly. Oh, and you'll need a thicker water skin, so it doesn't break if it drops. О, калі ўжо ведае, як гэта робіцца, напэўна, яна сама залазіла туды. Oh, dumplings sound great. So soft and chewy. Great thinking, Kale.
Пайман толькі што наелася, але пачуўшы пра пельмені, яна ўжо ўсё. Яе ўвага захопленая. As for the desert, I'd love to check out some of the ruins, like that giant one shaped like an hourglass. О, дарэчы, пра руіны. Мы ж пасля гэтага квесту туды якраз і накіруемся. I'll just observe from a distance, though. Your ruins could be protected sites, so better to not barge in. О, Ембер так прадбачліва. Ну, прадбачліва, што сама туды не пайшла. Besides, there could be someone sleeping in there. I'm glad to hear that, Miss Amber. It's for the best. Your body won't be used to the desert environment, though, so traveling could be tough. You'll need to bring moisturizing ointment and essential oils for the skin. Ти надаєш таку увагу догляду скури? Honestly, though, helping set up the Fieldwise Center was the real highlight of this trip. And thanks to you, Kale, I got to make some new friends, too. So I couldn't be happier. Feel free to drop in on me in Mondstadt anytime. I'll show you the best our city has to offer. Don't mind if I do. О, так ми хутка зустрінемося у Монштаді. Ну так, ми ж, по-моєму, у наступному обновленні вертаємося у Монштад. I had some dandelion wine while I was in Fontaine, and man, that was the stuff. So sweet and fragrant. Not a single bitter note in there at all. And that was the imported stuff. I bet the taste is even better when it's fresh. I'm looking forward to downing a couple of barrels already. It couldn't hurt to take a break from wine either. Those children gave you some hennaberry thorn powder, remember? You could make some tea. Ось тое, пра што мы прачыталі думкі на мінулым стрыме, што Дэхей збіраецца піць, а Кандакі збіраецца не даць ёй піць. Come on, Candace. It's just a taste. The barrels aren't even that big. We're talking like 3 to 5 cups per, tops. Яна кажа па 3-5 келіхаў, але ж якога памеру самі келіхі? And don't worry, I'd make sure to bring back souvenirs for everyone. Well, I've heard the Knights of Favonius library has quite the collection. Мне падабаецца, што яны пачалі хваліць Монштад, таму што да гэтага збольшага хвалілі толькі Лію. О, у Лію так бяспечна, у Лію так багата, хаця Лію выглядае як вёска. А вось зараз, нарэшце, яны пачалі хваліць штосьці акрамя Лію. Проста асалода для вушэй, мушу адзначыць. I wonder if there are tomes that approach engineering from a different angle. Could be worth perusing. Мені здаецца, па інжынерную навуку мадам Фарузан, выбачаюся, варта звярнуцца ўсё ж такі ў Фонтейн, а не ў Монштад, які тэхналагічна выглядае як самы адсталы. I'm not sure about the exact number, but the library's pretty huge, all right. What kind of books are you interested in, Madame Faruzan? I can write them down and have Lisa get them ready for you. Either way, just leave your Mondstadt travel plans to me. Lisa? Lisa Mincy? Cyrus's prize student who he never stops bragging about? So that's where she's hiding. Знайшлася, Ліза. This is kind of nice, isn't it? Friends of ours meeting other friends of ours, then becoming friends in their own right. Прыемна мець сяброў паўсюль, ці не так? Maybe we should start introducing our friends to each other. Paimon can think of a few who might get along. Ми приїдемо у Терновий порт, і Терновий порт же ти маєш на увазі, так? І висвітлиться, що можете насамрэч уже давно вести роботи з штелектом, но я спадзяюся, што гэта не так, таму што паўсюль развітыя тэхналогіі у Геншыне, які-нібыта фэнтэзі, но можа да гэтага заставаўся такой прыемнай казкай, дзе больш магіі, чым тэхналогіі. І я бы хацела, каб ён такім і заставаўся, калі шчыра. Not a bad idea, right? Just imagine all the fun we could have. О, прикольно. Эх, классно. Группа по кіраванню крызіснымі сітуацыямі гатовая да працы. І можна за нахіду пазбіраць I hope арэхі. those brats can stay put. А,
не толькі арехі, але і думкі сабраліся. А думкі тут змяніліся. Some free time at last. I think I'll just spend my last few days here with Kale. There's no need to go out. The work is done, and Amber's staying a little longer. There are so many things I want to talk to her about. Выдатна, думкі змяніліся, так што можна нешта I see новае everything. пачытаць. Так, калі нашыя госці з Моштада і гаспадыня ўладзілі ўсе важныя пытанні, і я не паспяваю чытаць, таму што яна хутка знікае. Гэта не такі стрэс, як напісанне дысертацыі, ўсё ідзе добра. Famous scholar Lisa Mincy. I wonder how good she really is. Let's test her taste in books, shall we? Так, у яго галава ўсё яшчэ пустая. I guess I'll have to finish that bottle of Hennaberry thorn powder, or Candace and the kids will be upset. Яны прымушаюць яе піць гарбату, тоді як Дех'я хоча піць, пэўна, не гарбату. I've heard hennaberry thorns are an acquired taste. But Dia hasn't said anything, so I suppose she likes it. Ага, то бок яна яе прывучае, ведаючы, што гэта не тое, што ўсім падабаецца, так? I know they're far more capable than an old man like me. But I worry all the same. Так, выдатна. Ну, тут мы скончылі. Так, тут мы скончылі, і зараз забярэм апошнія ўзнагароды. Цудоўна. Тут, конечно, не ўсё выканана, але... Ось. І... Ага. Выдатна, то бок я яшчэ не прайшла другі квест, але ўжо эпілог прайшла. Таму што ён быў завязаны на працу цэнтра палявых навыкаў. Дзякуючы ўсеагульным намаганням цэнтр палявых даследаванняў паўнавартасна функцыянуе без баю. Перыяд няспыннай працы падышоў да заканчэння. Ну а цяпер вяртаемся да даследавання руін. Прыйшоў прызначаны час, пора выправіцца ў пустыню і даведацца пра праўду. Так, ну што, хадзем. Ух, пустыня, вось чаго я і баялася. Ну, як баялася, проста нягледзячы на ўсю маю любоў да Сумеру, пустыня — гэта тая частка, якую я не вельмі люблю, але, на жаль, яна з'яўляецца большай часткай Сумеру. О, гэта ж той лісік з квеста, дзе Каві ў пустыні пераследавалі лісічкі. Прикольно. Looking at the map, we should be getting close. Ну так, мы блізка, раз тут ходзяць тыя лісішкі, якія пераследуюць Кавы. Speaking of which, the closer we get, the more Paimon's heart feels like it's beating out of her chest. Мусіць быць гэта праз хваляванне. Excitement. Yeah, sure, that's it. У англійскай гэта сказалі, хутчэй не хваляванне, а захапленне, то бок прадчуванне чагосьці. It's Tainari and the others. Everyone's here bright and early. Так, вось і дабраліся. Яны, мусіць быць, выйшлі, выправіліся ў шлях мінулай ноччу. Yeah, the desert's a pretty harsh environment. Better to travel at night and beat the heat. Ну так, у нас жа ёсць ігнар, які баіцца спёкі. Hey everyone, we're here. Right on time. Выглядае на тое, што пустыня степезлітавалася. You don't need to worry about me. It's not too hot yet, and I'm properly hydrated. Ігнар зноў нам нагадвае пра вадзічку, і я вам таксама нагадваю пра вадзічку. Трэба піць дастаткова. All right, we're just waiting on the two people Miss Layla mentioned, and then we'll be set. Гэта мы чакаем яшчэ Каві з Хайтамам. А як жа Джер? He's staying behind. If we don't make it back after a certain time, he'll be in charge of rescue operations. Слушнае рашэнне, што трэба мець кагосьці, хто нас пачакае. You can count on me. Nice. You thought of everything. Oh, and Cyrus said he'll be in Aru Village, so he's also available if we need help. Amazing. Having people to watch her back is making Paimon a lot less nervous.
Я сказала литерально то, что... Ну, только и больше коротко, что сказала Пайман. А ты добре виспалася, Лайла? Yeah, I did. After hearing about what happened, my advisor gave me some time off to rest. So, my studies are on hold for now. Лайлу так ценять і так клопотяться про її, а вона так до себе ставиться безлітосно. Does your advisor know you're back in the desert to investigate? Yes, but I was only allowed to come after I mentioned that General Mahamatra would be there too. Лайла нібито виспалася, але гучить так, нібито ось засне знов. Quite the reputation you've got there, Sino. Something wrong? You haven't said a word this whole time. Are you in a bad mood or something? Пайман, не треба сорочить, хай мовчить, а то він почне жартувати. No. Being skilled with words also means being a good listener. I'm just reflecting on what you're saying. З одного боку добре сказано, але з іншого боку він же, певно, слухає, каб пожартувати. І я ось цілком згодна з Тігнарою, який глядить на його, певно, підозрюючи нешта. Oh, Hatham! Kaveh! Ha! Over here! О, хоч відтягнув увагу. Darn it. I was just setting up a brilliant... Так, я ж казала, що він збирається пожартувати. Yeah. I'm sure you'll find another chance. Ситий смоличенка спиняє його. The important thing is, our scribe and our renowned architect are here at last. High praise. But wait, why am I renowned and not him? He's just as famous as Sino, Dia, or Nilu. Виглядає на те, що вони вже помирилися. І то, що Каве назвали знакомитым, чомусь мне з'явилася такая думка, что гэта отсылка на одно фанатское відео, где Каве зайздросціў Хайтаму, і Хайтаму называли знакомитым. Вось. Al-Haytham Great Renown is нешта там brings you down. Ви, певно, бачили гэта відэо, таму што яно пару гадоў таму было проста надзвычай папулярнае у фэндаме. Яно называецца Diagnosis, і там Тігнары як бы дыягнаставаў Каве і паставіў яму зайздрасць. Вельмі класнае відэо, калі вы не глядзелі, абавязкова паглядзіце, яно вельмі забаўнае і класнае. That just means your level of fame is even greater. How could a lowly scribe hold a candle to you? Lowly scribe? Please. All those strings you pulled to get those new books from the House of Dana? What do you call that? Borrowing. Anyone with an employee ID can do it. Знову сперечаються. Uh-huh, yeah. The House of Dana bends over backwards for just anyone, does it? Send a report to Lesser Lord Kusanali then. Let her know someone at the Academia is abusing their position. Hey! I never said abusing! Impressive verbal sparring, as always. Oh, hello to you too, Marak. Well, looks like your assistant is raring to go, Kaveh. І... чогось So, I say we get this show on the road. No sense delaying the inevitable. Що ж, правда, дозволь мені розвідати обстановку. No need. We're in this together, remember? О, до речі, ось гэты кадр, я памятаю, што многія мастачкі ў Тівтары прыйшлі ад яго проста ў захапленні і перамалёўвалі Сетаса вось з гэтага ракурсу, таму што ён проста тут надзвычай міленькі. Sure. This is the entrance, yeah? Yes. Perfect. Then, if we're all set, let's get moving. The Pesco. Початок другої частки. Поглибтеся у невідомі руїни. О! Everyone hold hands. Guess this is where we waltz right in. No need to knock. Knock. As you lay knock.
У английской он не просто сказал, что ну, трэба з'есці орех, а яшчэ абыграў гэта ў каламбур. Выпала Чыса у Уве, а я не ведаю, хто такая Чыса, бо ніколі не гуляла ў Wuthering Waves. Але віншую, калі ты хацела яе выбіць. Так. Астатнія не маюць ніякіх думак, правда? Hey! Не, толькі Джек. Guess this is where we waltz right in. No need to knock. Knock. Ажелей knock. Не то я хотела зиму. I hope everything goes well in there. I've got your back from out here. Він просто пожадав нам удачі. Ну добре, тоді виправляємося. Так, нам кажуть взять Электро. Так, ну... Эх, не хочется прибирать славу из отрадов. Ладно, раз Alright, потрібно. amuse me. Раз потрібно Электро. Так вось як ми сюди потрапили. А чому, коли Лайла тут опинулася, то я не бачила гэта. Paimon's mouth is full of sand! Ugh. So that's what falling into quicksand feels like? If this was quicksand, we would have struggled to breathe. No. I think this was regular sand, and we didn't sink into it. We fell through it. Into this place. Яка слушная заувага, Тігнары. Не хотела, але все равно намагалася, і по історії цудовна дівчинка. Ну, у любым выпадку віншую, калі выпала цудоўная дзяўчынка, нават калі не збіралася, то это ж, напэўна, добра. Так што віншую з цудоўнай дзяўчынкай. Agreed. In other words, sounds like a you problem, Paimon. Haha, very funny. No, wait, Paimon's the only one. Пайман на каві на Єльці пяску. See? What? I'm the only one with sand in my shoes? Yeah, right. Мне здаецца, што гэта адсылка на фразу Альхітама, калі ён прыходзіць у пустыню, ён пачынае скардзіцца на то, што ў яго пясок у ботах. Гэтае месца падаецца мне знаёмым. Вось і хтосьці нейкае боства. Я зразумела, гэта ж котачка, гэта Ашру, котачка Нефер. І, відаць, таму у гэтай гісторыі ёсць патрабаванне да выканання асноўнага квесту Ноткрая, таму што нам там расказваюць пра Нефер. Але я яго яшчэ пакуль не праходзіла. Відаць, усе добра дабраліся сюды, трэба ісці далей. Так, вось яно. Зараз рэкамендаванае заданне, і вось песня полага месяцу. Вось, гэта трэба было прайсці, але я пакуль не прайшла. І, відаць, там нам раскажуць штосьці і... Вось, звязанае з гэтым месцам, і таму Лемін яго пазнала. Чыні дзверы. Якая крутая анімацыя. До рэчы, я ж не паглядзела наверх. І мы, відаць, сапраўды праваліліся ў дзірку. Але Лайла ж, калі правалілася яе, квест пачаўся, па-мойму, вось адсюль. Або вось адсюль, ці нават пазней. Вось недзе адсюль. Так, вось, Лайла апрытомніла тут. Probably means he didn't run into any. Because we're just unlucky. Not the best sign of what's to come. We'll be fine. Let's just use up all our bad luck and we'll be golden.
Ой. Опс. Так, а тут жа вось у гэтае памяшканне я ўжо заходзіла, калі гуляла за Лайлу. Не шмат больш па гісторыі Нефер. Ну вось я так і падумала, што раз Люмін пазнала гэтае месца, убачыла котачку Нефер, то гэта мусіць быць з ёй звязана. Ось, ну, ладно. Затое абыдземся без спойлераў да асноўнай гісторыі Геншына. Так, ну тут нічога не змянілася, нават не вярнуліся тыя артефакты, якія я сабрала учора, калі заходзіла сюды за Лайлу. Колькі людзей сабралася. Па словах іншай Лайлы, тут недзе мусіць быць дзверы з дзіўнай прыладай перад імі, а вось яна. Але дзверы зачыненыя, а прылада, відаць, разрадзілася. У такім выпадку варта яе адключыць. Добра, прынамсі мы не патрапім у тую ж пастку. Трэба нагадаць усім, каб нічога не чапалі. Будьце асцярожныя, не бегайце як Харэлла і нічога не чапайце. Well, that goes without saying. Fair point. There's just one problem, though. The only way forward is through that door. Ooh! Is it time to hunt for her key? Paimon loves this part. Don't worry. With our adventuring experience, we'll find it no problem. Marak, wait! Угу. Міхак нешта знойдзе, бо, відаць, ён тут нешта ўжо бачыў. Гэта можна разбіць? Можна. Marak seems interested in these jars. Go smash them. Ха, чому воно не Well, we розбивається? would hate for you to have to lift a finger, Your Highness. Ага, яно все ж таки все разбиваецца. Толькі чамусь Цігнары не можа гэта зрабіць. А Нахіда можа прачытаць думкі Міхрака? Не можа. А дзе ўсе астатнія, дарэчы? Тут нешта выпала? Зброя выпала. Так, астатнія, відаць, разышліся, і таму іх думкі не пачытаем. Што гэта тут? Ключнікі. Marak, this isn't really your old home, is it? No idea what that means, but Marak does sound pretty happy. Відаць, сапраўды мы прыйшлі на месца, адкуль Міхрак паходзіць. І, канешне ж, гэта усе такія лорныя падзеі, гэта часовыя івенты, якія нават не застаюцца на памяць. So, mechanical life forms do have the capacity to miss home. A novel discovery. Ага, мы якраз нядаўна праходзілі гісторыю Інефы. Таксама падобная гісторыя. Well, with Marak leading the way, we should be safe, right? Я адчыню дзверы, усе будьце напагатове. Нам прапануюць вось гэтыя дзверы адчыніць, зразумела. Ключ, які адмыкае шлях. Ключ знойдзены з дапамогай Міхрака. Прыемна, калі побач ёсць ціхі і клапатлівы памочнік. Good thing you decided to join, Kaveh. Otherwise, our investigation would have ended at that door. It was nothing that I did. You should thank Marak instead. Які кави, стіпли. Keep up. Hold on. At this rate, Paimon's gonna lose her title as best guide to a mechanical suitcase. Пайман зайздросціць. Нават калі не засмучайся, нават калі Пайман стане бескарыснай, я все одно тебе не кіну. Aw, thanks. Hey, wait. What do you mean, useless? Well, no weird mental symptoms so far. I'll take that as a win. That said... Але... There are 3 doors here. Ну, у нас дастаткова людзей, каб раздзяліцца. So,
we split up. Divide and conquer. Otherwise, this whole thing is in ruins. No pun intended on that last part. I swear. Ён нават не пожартаваў, просто пафосную фразу выказаў. Yeah, that might be our best option. Добра, але нам трэба адзначыць свой Good маршрут. idea. And the minute things go south, we go back the way we came. Ooh, this is getting exciting! So, who's teaming up with who? Хіба гэта не відавочна? Каве з Альхайтамам і Міхрак, вядома, ідзе з Каве. Потым Цігнары з Сайна, і з імі ідзе Сетас, ну і Лайла і Пайман ідуць з Люмін. Іншых варыянтаў, конечно ж, быць не можа, бо гэта ж нібыта кананічныя пары, з якімі нам тут робяць фан-сервіс у часовым івенце. І гэта так шкада, таму што у нас вось не будзе магчымасці ўбачыць, напрыклад, узаемадзеянне Кавы з Цігнары, хаця гэта, ну, хаця мне было б цікава гэта паглядзець, і я нават пісала неяк фанфік пра Кавы з Цігнары, або там, напрыклад, Альхайтама з, я не ведаю, з Лайлай. Ну, сумна, што ёсць вось такія нібыта кананічныя пары. Сертхе, твой хлопчык у цімі Сайна, ну, так, побачыш сёння Сайна. А не нагадвайце, а што не нагадвайце, ты маеш на ўвазе? Веспасіял. Paimon calls dibs on the traveler! Ну і так, і Пайман, конечно ж, з вандроўцай, бо іначай жа быць не можа. Пасля карткага абмеркавання каманда і маршруты вызначаныя. Міхрак карыстаўся вялікай папулярнасцю, але ў выніку было вырашана, што ён пойдзе з, ці дакладней адчоліць каманду Каве. У нас зараз пробныя персонажы. Дарэчы, у іх жа тут іх сігны. У гэтага рыдлёўка, а у гэтага, о, такая прыгожая. Прыгожы лук. Кошт на чакалад. На які чакалад? Гэта ідуць направо. This takes me back. Last time we were in the desert together, the two of you came all the way out here to gang up on me. Oh? Sounds like someone's holding a grudge. Just what I like to hear. If you're still hung up on that last one, just name the time and place, and we'll have ourselves another thrilling... duel. Што ён хацеў сказаць? What's with the awkward pause? Were you expecting me to stop you from saying something stupid? You two can have 1,000 duels for all I care, after we're done here. For now, focus on the task at hand. Цікава, а што Сайна хацеў спачатку сказаць? Чаму я так спыніўся перад двері? Вось, дарэчы, яшчэ момант. This chamber is huge. I can't even imagine what it's used for. Вось, на мой погляд, пейринг Сайна і Сетаса выглядае значна лепш, чым Сайна і Цігнары. Але ж, канешне ж, многія не пагодзяцца, бо Сайна і Сетас нібыта браты, хаця яны не родныя браты, нават збольшага раслі паасобку, то бок тут нават псіхалагічнага інцэсту не адбываецца. Але ж каму гэта важна, калі ў каноне там калісьці сказалі, нібыта яны браты. Але вось, ну, ладно, што заўгодна лепш, чым Сайнары. Oh. What's wrong? I seem to have stepped on some kind of stone slab. Сайна так марудна размаўляе, што, калі памятаеце, калі я праходзіла яго заданне легенд, нават клікала на яго фразы раней, чым ён скончыў размаўляць, бо калі ён рабіў свае пафасныя паўзы, я думала, што ён ужо скончыў. There's a pattern on this, but it's hard to make out with all the dust. Huh? Look! The shape seems to match the markings on the ground over there.
Такі адзнакі на зямлі прямо аж ну зяють. Let's slot it in and see. And we have a match. Looks like we need to find the other 3 broken slabs. Гэта такая гігантская каменная пліта, што мне страшна уявіць, як яны яе цягнулі нават у трох. І яшчэ больш страшна мне ўявіць, як яны пацягнуць вось гэты кавалак. Просто ён жа будзе важыць, напэўна, кілаграмаў 100. Ніхто тут не перад Сайна Эль-Хатама, як злых малых. Вось згодная. Сайна Эль-Хатам выглядаюць значна лепш, чым Сайна і Цігнара. Яны абодва такія не ад светуся гэтага. І прынамсі Эль-Хатаму, напэўна, будзе ўсё роўна на жарты Сайна. І яны абодва будуць, ну, як бы... Яны абодва вострыя на языкі, толькі з рознымі падыходамі, скажем так, і робяць гэта з непраніцальнымі тварамі. І хаця б ўжо ў гэтым яны лепш спалучаюцца. Let's search the area, but be careful where you step. Так. О, ну вось, ну як гэта цягнуць? Асабліва вось такім невялічкім хлопцам, як Ooh, got one. Ouch, but watch out. The edges are kind of sharp. Сетас тут сказаў не проста будьце асцярожней, а яшчэ, што там краі вострыя. Так, поставілі на месца. О, тут есть куфар. Ух ты! У часовых жа... У часовых гэтых... Let's nip that in the bud. У часовых гэтых... Божахна, я ўжо трэці раз намагаюся сказаць. У часовых падзямеллях куфраў няма. А тут ён быў і без прамагемаў. Ну, таму не дзіва. Вось, гэта гіганцкая пліта, якую я нават не магу уявіць, як яе перацягнуць. Ну, хіба што яны у траіх наваліліся, вось тут яе скінулі. Правда, калі ж яна ўпадзе, яна ж, напэўна, разаб'ецца. Але ж пасля гэтага яе трэба яшчэ перацягнуць на месца. Так што нават складана уявіць. Пачакайце. Так, яшчэ адна засталася. Яшчэ не ўсё сабралі. О, каточак. Стары знаёмы. Look, a cat. Could it be the same one Jer mentioned? I don't think we need to worry about startling him. He doesn't seem afraid of people. Yeah. If anything, it seems like he wants us to follow. Каточек падкаже, куди йти. Ну, давай, покажи каточок. Ти хочеш, щоб ми заскокнули на колонну? І сюди. Ні. Ага, плита. Яка мать засипала He піском. led us to the last piece. Who's a good kitty? Хто добрий котик? Ну так, эту плиту так засипало піском, що її було не бачно. I never thought I'd hear you say something like that. You've clearly never heard how the professor talks to his tomatoes, then. Та поки він навчився розмовляти з каточками, слухаючи, як його наставник розмовляє з помідори. All right, well, that's that. Now, we need to figure out how to get rid of all this dust. А як вони не скинули пісок, тягнучи ці плити на місце? Behold, the great Vayu Viastra. Be honest. You've been waiting to say that for how long now? Just activate the mechanism.
Ага, у нас тут фреска ці нешта такое. Цікава, як яна зламалася і як яе часткі апынуліся ў такіх розных It месцах. worked. It's a picture of 3 Hermanubises? That can't be right. The ears aren't vertical. Oh, true. And the looks fall short. My hat is much better looking. Але ў цігнары вушы яшчэ прыгажэй. A goat, an ibis, and a crocodile. Oh, wow. Our botanist knows more than just plants. Ён не проста батанік, ён, па-першае, міколаг, а не батанік, а па-другое, ён жа лясны вартавы. Ён мусіць ведаць прыроду значна больш, значна лепш, чым проста расліны. Riveting observation. I was just thinking. These 3 figures look a lot like the 7 pillars of King Deshret. Ага, гэтыя 3 фігуры нагадваюць 7 слупоў. Вельмі лагічна. That's right. These are our colleagues. Our what now? You sure about that? Just kidding. But what I meant by that is these were Hermanubis' colleagues back then. The middle one is the Goat King Harashef, Minister of Ministers, the god Amun's most trusted chancellor. О, выдатна, што ў нас ёсць тыя, хто разбіраюцца ў тым, што адбываецца. Records say he was the deputy king of the Desert Sands, chief among the 7 pillars. Someone even more impressive than Hermanubis? I wonder if that ever got his goat. О, заўсёды можна вызначыць, калі Сайна жартуе, а не проста нешта кажа. Ён змяняе сваю інтанацыю. Вось на гэта. Sorry, couldn't resist. Okay, that was a good one. Нават калі яно было добрае, то пераклалі гэта так, што ні халеры не зразумела. Ну, або у цігнара яшчэ больш дзіўнае пачуцце гумару, чым у Сайна. Wait, really? I've got so much more where that came from. Всё, намацаў, якія жарты падабаюцца цігнары, цяпер не спыніцца. Божа, не ратуй. Where were we? І Сетос тут пакутує ад іх абаіх. This is Sobek, the Crocodile King, captain of captains. As the name suggests, he was a valiant commander and had dominion over all weapons of war. And finally, this is the Ibis King Thoth, scribe of scribes. Тут на англійській гучить як сос. Забавно. Your memory's pretty impressive. I bet you're almost as good as me at memorizing cards. A scribe? Did he manage archives then? Like Alhaitham? Wait, that's all Alhaitham does? I never knew being an academia scribe was such a cushy job. Well, that's how his friend put it, anyway. But it does seem like he has a lot of free time. Well, I don't know much about the academia, but I'm sure the Ibis King had more responsibilities than that. The temple's records say he represented the wisest aspects of King Deshret, inventing the desert script and arcane arts at his king's command. He must have been quite the impressive man then. Or creature, depending on how you look at it. Вось рэдкі выпадак, калі я згодная з Сайна, таму што літаральна тое ж самае хацела сказаць, што ён хутчэй не чалавек. Да і цігнары не чалавек, у прынцыпе. Still, why are these 3 the only ones represented here? What about the other pillars of King Deshret? У вас жа 3 групы. Лагічна, што астатнія 2 наткнуцца на падобныя фрэскі. Maybe because the 3 of them were extra close? Huh. Kinda like us. Oh yeah! Maybe we should have someone inscribe us on a commemorative stone slab too. Or we could just take a picture. It would serve the same purpose. Anyway, no more distractions. Huh. Doesn't it look like there's writing carved into the corner? Huh. There is. And it's in the ancient desert script too. Looks like the Ibis King left you some homework. Покинул тебе домашнюю работу. Give me a sec. I'll try and translate it. The ministers are unvirtuous. The scribes
unwise. The captain's unworthy. My end is not humanity's end. Hereby bestow upon you all the far side of eternity. То бок гэта пачатак вёскі Аару? Нешта накшталт таго? Бо тут пазнака, што гэта Аару. Wait, so they went to Aru? It doesn't sound like it was their idea. The far side of eternity is said to be the final land of dreams for all desert dwellers. But if such a place did exist, wouldn't it also be an inescapable prison? Yes, and based on the writing here, it's clear King Deshret wasn't pleased with these three. This gift he bestowed upon them seems more like a punishment. Such is the power of a king, I suppose. Which means the goat's the one who got in the end. Я вось на слых наогул не разумею ягоны жарт. І у перакладзе на расійску пагатоў, таму я нічога не зразумела пра вось гэты жарт, які Цігнара ацаніў. Yep, not as good the second time. То бок ён сказаў літаральна тое ж самае, але другі раз уже не так цікава. Не, там быў жарт, і ён сказаў, і Сайна сказаў гэта сваім адпаведным тонам, як ён жартуе заўсёды, так што так, гэта быў жарт, але які, відаць, зразумеў толькі Цігнара, і той ацаніў толькі ў першы раз. What? Impossible. Well, looks like that's all we can learn here. Should we keep going? Yes, no time to waste. І куди ми тепер пойдемо? Keep up. Ага, ось рычаг активувався. Ага, некоторий час тому у іншій частці руїн. Ага, тут нам Міхрак допомагає. Jeez, who knew a suitcase could be so fast? Marak is nothing like this when it comes to housework. Hey, wait up! Ага, A Міхрак scout's рішив... job is to take the lead. Just let Marak figure it out. Міхрак ще Easy for you to й say. працює по I'll дому. be the one doing the repairs if something happens. Why don't you go scout ahead then? When I think of a comeback, I'll let you know. Oh, Marak stopped. І тут ми тільки за Альхайтама гуляємо, зрозуміло. What is it? Found something? Looks like something covered in sand. Let's get it out then. Oh, it's a stone slab. Good job, Marak. Let's take a look. Такі ж пліти, як і у попередній групи. Looks like this part of the picture goes over there? О, Тіртхе вже вернулася з вертанням, як погуляли. Ці сніжно було. In that case, there must be other pieces. All right, and let's look around. Hey! Why are you sitting down? I thought Marak was helping. Ну все, знову яны спрачаюцца. Калі папярэдняя група была такой дружнай і спрацаванай, то гэтая проста... Калі папярэдняя група дзейнічала разам, то гэтая дзейнічаюць на супер. Oh, so you do know what that word means. Great. Are we supposed to just sit back while Marak does all the work? О, Мірак такі міленькі. No, I doubt you could do that. Exactly. But I can. Альхайтам просто невыносны. У гэтым годзе будзе раство, імгненна засыпала. Ну так, зіма наступіла просто, вось раптоўна. Літаральна сёння раніцай была яшчэ восень, а ўжо зіма. Аж мурэнна. По-моему, вельмі даўно не было ўжо такога лістапада, калі снег выпадае ў лістападзе. See?
It's all coming back to me. How insufferable it is to work with this no-good, do-nothing... А вось разумею, Каве, таму што Аль-Хайтам відавочна з яго здзекуецца. We could be more efficient, I agree. I'll work on this piece. You take care of the rest. Ось папярэдняя група працавала сумесна, а гэтыя збіраюцца цягаць свае пліты самі? Што? Ага, вось навошта нам далі Аль-Хайтама. Так, мы так не ўскараскаемся. Каве і Міхрак ужо свае пліты знайшлі. Ага, выдатная камандная праца, калі ўсе цягнулі пліты самастойна. Гэта ж Каве, які не можа падняць свой меч і трасе рукой, калі яму прыходзіцца яго браць. Ён прыцягнуў такую пліту, ён жа самую вялікую прыцягнуў. Пахлеба ішла, вярнулася, прыйшла гадзіна, ўсё засыпала. Так, вось імгненна засыпала. Вельмі прыгожа, а ты акуляры забыла. Ой, шкада. Ну, ладно, спадзяюся, што заўтра яшчэ палюбуюся, да яшчэ і пры святле дня. Looks like we found them all. The pieces fit together like a glove, but we can't see what's on them. Turn around. Huh? Look. Oh, I've seen this before. It can create strong winds. It's just what we need to clean off the slab. Да, вось гэтыя ведаюць пра руіны не так шмат. Яны ведаюць, як працуюць механізмы, але Сайна з Сетасам ведалі прама назву гэтага механізму. Правда, я ўжо забыла, як ён называецца. Вялікая новае штосьці. Come on, let's... Hey! Don't worry about me. If I sit here, I won't be in the way. Ах ты ж халера. Я разумею Кавы, я б таксама яму зараз настукала па галаве. Oh, you don't want to be in the way? Then sit right in front, so the device can blow you straight back to Sumeru City. Правда, што? О! Да рэчы, вось я гаварыла пра тое, што Кава трасе рукой, калі трымаецца за меч. Вось. Вось зараз. Гэта пры тым, што яму нават зараз дапамагае Міхрак. І тут ён проста маша рукой, а меч фактычна трымае Міхрак. Абажаю гэтую дэталь у анімацыях Кавы. Done. Huh. That's one big cat. And there's a shattered crown. I think it's depicting some kind of story. Ага, то бок гэта ўжо не тыя слупы, як у папярэднім былі, а нейкая гісторыя. Зразумела. Look, there's writing too. О, калі у папярэдняй групе у нас былі літаральна знаўцы вось гэтай пісьменнасці з першых рук, то тут у нас ёсць лінгвіст. Дарэчы, калі глядзіш на Кавы і Аль-Хайтама, складана паверыць, што Кава гэта тэхнар, а Аль-Хайтам гуманітарый. The Ibis King answered the young noble, granting him the wisdom he sought. But the fragile crown was shattered by lies in the end. Here I leave the name. Gudars. Gudars? I've seen that name in a history book before. He was a young noble who sought to save his realm, and a king who once united the desert. That's right. Although his methods were rather shameful. During his long reign, he betrayed his family and the nobles who supported him, only realizing the error of his ways after his enemies left him nowhere to turn. But by then, it was too late. Seems like a common occurrence across history. Не тое слово Кавы, што гэта распаўсюджаная з'ява. Different people, same mistakes.
It's an inevitable pattern. The writing mentions the Ibis King, but a cat is depicted here. Does that mean... Той самий каточок, який їх виводив з руїн. So far, what's depicted on the slab seems true to history. In which case, this cat is either a proxy for the Ibis King or a manifestation of said king himself. Exaggeration is a common method ancient records use to highlight a being of higher status. And as we know, Layla and Jur both heard the sound of a cat while escaping the ruin. Ага, то бок Аль-Хайтам уже здогадался, что той кот это есть божство. You're saying the Ibis King, one of the legendary 7 pillars of King Deshret, is here, still helping those in need? I'm saying we can't rule it out. А ось і каточок. Видать, уже показав пліту попередній групі і прийшов допомагати Каві з Аль-Хайтамом. Wait, there it is! The cat! Каві у таке захоплення прийшов, бачивши каточка. І знову кудись повів. Міхрак перший полетів. Ah! Marak went after him! The cat's showing us the way forward. Come, let's follow. Okay. Ага, тепер ми гуляємо із-за Аль-Хайтама, із-за Кави. А чому у початку ми не гуляли за Кави? Бо він якби утек за Міхраком. Huh. The cat's... gone. Yes, but look where he led us. Oh. Another slab. It looks similar to the last one. Ага, і ще одну знайшли. Oh, by all means, take your sweet time. Wouldn't want you to overexert yourself. Знову він сказав, щоб Кава атакував цей механізм. Є ще каточок. Тільки тут уже корони нема. Huh. The scene depicted here... Seems to be a different tale. The Ibis King answered the gin-blooded dancing girl, granting her the wisdom she sought. But enemies plotted to kill her close kin. Snake venom was her self-chosen end. Here I leave the name. Makaira. The Temptress of Woe? You've heard of her? Of course. I don't just sit around doodling all day. She's mentioned in tons of papers about the desert. As I recall, she was given as a gift to the tyrant king of Gurabad, and later seized the opportunity to kill him. After getting her vengeance, she reigned as queen for many years, until her enemies attempted a coup, and she took her own life. Яка класна господариня. That's more or less the version I've read as well. It seems this queen also had dealings with the Ibis King. Yeah, I'm starting to find this whole granting wisdom business a bit concerning. I mean, considering how Gudar's... But, at the same time, if the cat guiding us is linked to the Ibis King, then he doesn't seem like a villain either. Дать магчимість прогляду з меншою якістю, а хіба Twitch не дозволяє поменшити якість? Ну, просто... Наколькі я ведаю, гэта стандартная опцыя, і ты можаш... Там мусіць быць такая ў выглядзе шестеронкі кнопачка. People are complicated. And the same is true of the servants of the gods, no matter their wisdom or power. Ой як. Слухай, я нават не ведаю, як гэта зрабіць, калі шчыра. Таму што ў мяне стаяць стандартныя налады, і я іх проста ніколі не мяняла. Так. Слухай, мне ажно цікава, як гэта робіцца. Як гэта можна зрабіць. І
І ці можна гэта неяк зрабіць? Зараз пагляджу. Ну, я так хуценька зірнуў на лады і... Так, на лады... Я не магу нічога такога мяняць пакуль. Так. Я не магу мяняць падчас трансляцыі. І, калі шчыра, я нічога не мяняла ў стандартных, ну, у наладах, якія былі дагэтуль. І раней жа можна было змяняць. Магчыма, гэта нейкія закідоны твіча. Таму што ж, божа, ну заўсёды ж было магчыма. Цікава. Мне нават цікава, чаму яно такое... Яно так стала. Нейкі баг, хаця, здаецца... Добра, я дзякуй, што звярнула на гэта ўвагу. Магчыма, гэта сапраўды нейкі баг, і калі іншыя сутыкаліся з ім, то, напэўна ж, яны знайшлі рашэнне, і ў такім выпадку я пагляджу тады. Добра, дзякуй, я тады пагляджу, што можна з гэтым зрабіць. Таму што, ну, да гэтага заўсёды можна было паставіць меншую раздзяляльнасць. Let's reserve judgment for now and keep moving. Некаторы час таму у іншай частцы руін. Цяпер вяртаемся нарэшце да вандроўцы. Гэта былі хлапчуковыя каманда, зараз прыходзім да дзявочай. Та, дзяўчаткі. No, sorry. To be honest, nothing about this experience feels familiar. Ну так, бо мы пайшлі ж іншым шляхам, чым Лайла ішла ў першы раз. Besides, my focus is the stars. So I don't spend a lot of time exploring ancient ruins. Яна яшчэ не памятае, таму што ж гэта была іншая Лайла, ну канешне. І яна вывела яе з руін. Guess that makes us the senior researchers in this scenario. Stick close, all right, Layla? Пайман зноў адчула сябе правадніцай. Okay. А тут мы за Лайлу, дарчайкі ў яе меч. Вже у нас пробныя персонажы. Так. У Люмін нарэшце замест тупого мяча стандартнага прототип злома. У апошніх версіях ёй далі, сталі даваць гэты меч. Хаця, канешне, бонус фізічнай шкоды разам з Дендра. І у нас Дендра Люмін і Крыя Лайла. Просто выдатнае спалучэнне. Хаця там хутчэй за ўсё не прыйдзецца біцца. Бывае такое, што варыянты развіення адвальваюцца пасярод стрыма. Найлепш, як правіла, але пасля перазапуска вяртаюцца. У нас толькі адна. Ну, магчыма, гэта сапраўды баг. Цікава, ці вырашыць яго потым. Ну, так, гэта ішлі направа, ты ішлі налева, а мы ідзем прама. Дарэчы, вось што цікава, мы ж як бы выправіліся у кожнай у сваім напрамку адначасова, але кожны раз, калі мы пачыналі шлях, тут нікога не было. Так, ну што у нас тут? Wow, what a tall ceiling. Лайла, гэта яшчэ не самая высокая столь, якую мы бачым. Yeah, but for such a big place, it's so empty. Like no one ever lived here. Sure must have been boring to live in ancient times, staring at ceilings all day. Але ж, напэўна, у старажытныя часы тут была не толькі столь, але і розныя забавы, скажем так, ці Now that стравы. you mention it,
I've heard some people used to draw star maps on their vaulted ceilings. Ну все, а Лайла все думає про свої зорки. І місяці. А ні, про місяці вона вже не думає. А в яких сумерських руїнах хтось жив? Ну, люди ж їх побудували для чогось. Не просто, каб яны стаялі пустыя посеред пустыні, пустыя посеред пустыні. Але ж, каб іх нешта рабіць, калі не жыць, то хаця бы нейкімі справамі там займацца, ці то рэлігійнымі, ці то, я не ведаю, эканамічнымі, адукацыйнымі, што яшчэ там можна рабіць. Ну, карацей, яны, пэўна, не былі пустыя, калі тут яшчэ жылі людзі. Some might even make them transparent to better observe the movement of the stars. It sounds so nice. Stargazing from the comfort of your own home. Сапраўды гучыць як мара. Wait a second. I think I see something up there. Ну, а вось, дарэчы, што тут ёсць, тут засталася нейкая мэбля там-сям са старажытных часоў. Не, я не гуляла у онлайнавыя зорныя войны, бо калі я правильно памятаю, яны ў Беларусі ўжо недаступныя, і калі я наогул пра іх даведалася, ну, яны ўжо былі мне недаступныя. Вось, так што, на жаль, не. Я з зорных войнаў гуляла толькі у Котар. Ось, ну, тую класічную гульню. Ось. Huh? How is Paimon supposed to do that? Oh, right. Fly. Пайман забывае, што яна ўмее лятаць. О, свяцільнік праектара зорнага неба. Гэта круто, але ж Лайлу цікавіць назіранне за сапраўдным зорным небам, а не з праекцыі са свяцільніка. All right. Sit tight, everyone. Adventurer Paimon will be right back. Чамусьці Пайман лётае амаль увесь час на аднолькавай адлегласці ад зямлі, нібыта не ўмее падымацца. Ці існуюць стрымы зорнага неба? Ведаеш, па-мойму, існуюць. Пашукаеш што-небудзь звязанае з такімі з астранамічнымі кампаніямі. Ну, наогул, я зараз не падкажу канкрэтна, але можна нешта астранамічнае пашукаць, і хутчэй за ўсё нешта ёсць. Ось. Я упэўненая недзе на 99%. So, there's nothing super special up there. Just a couple of shelves, tables, jars, and scrolls. And a whole bunch of dust, dirt, and sand. You really want to search through all that stuff? Вядома, чым больш бруду, тым каштоўней скарбы. Well, when you put it that way. Ось і ўсё, Пайман зацікаўлены, як толькі згадалі скарбы. Come on then, let's see what we've got. Paimon's hoping for something super valuable. А тут высокавата, так што будьце асцярожныя. Так, асабліва Пайман, якая ўмее лётаць. Thanks. I'll stick close. Так, я сюды паднялася, але чамусьці нам паказваюць, што мне трэба ляцець туды. Ладно. Ну вось, ёсць якая-некая мэбля. То бок тут хтосьці жыў. Патрапаныя запісы. Запісы сабраныя па ўсіх руінах. Па астатняй крохкай пажоўклай паперы бачна, што ім вельмі шмат гадоў. Опа. Клас. Яшчэ трошки пазбіраю артефакты і зброю. Так, другая частка. Што у нас тут? Так, чи есть порваныя... вось яно. Вось патрапаныя запісы, і гэта... Яны просто аднолькавыя, просто павялічваецца іх колькасць сторонак. Ага, то бок мы не пліты шукаем, мы шукаем запісы. Відаць, каб дзяўчаткі не цягалі цяжкія пліты, правда?
До речі, там були які артефакти? Ні, не бачно зорочок. I think that's everything. Most of the documents are in the ancient desert script, except these ones. These seem old as well, but the handwriting makes them stand out. І на їх є дати. Let's arrange them in chronological order before we read through. Пішотної богині. Пішотної богині смерті, які не тягають пліти. Так, згодне. Так, приведите в порядок потрепанные записи у своем инвентаре. Окей, як скажете, давайте приведем их в порядок. Алхимия. Упорядкованные записи. Записи з однольковим почерком розмірковані у хронологічному порядку. Виглядає на те, що вони розповідають про пригоди одного чоловіка. Читать. Удача была на маім баку, і мне сустрэліся руіны, якія ніколі дагэтуль не згадваліся ў запісах. Гэта даказвае, што ўсе высілкі, каб супрацьстаяць перашкодах з боку Махамад, былі не марныя. Адмаўленне акадэміі пустыні прымае гратэскны характар. Невядомасць сад нашых радасцяў, а каша нашы боже, як жа гэта... Ну, наша клетка, хай будзе. А чаго ж баяцца тыя, хто абаронены гэтай клеткай? Відаць, у найбліжэйшы час мне адсюль не выбрацца. Ужо бачна немало месцаў, якія варта даследаваць, так што трэба скарыстацца момантам. У адасобленні ад знешняга свету цяжка адрозніць дзень ад ночы. Каб не згубіцца ў невядомасці, трэба не забываць адсочваць ход часа. Запісана раніцай 10 траўня. Той старэйшы спадар упаў і параніўся. Відаць, што людзі з артавахіста рэдка глядзяць сабе пад ногі. Артавахіст гэта ж той Даршан Дилайла, калі я не памыляюся. Клеткі укрыцця, відаць, былі гонарам цара Дэшэта Аляхмара, бо яны расстаўленыя паўсюль. На шчасце, у яго звычайны вывіх і пара ссадзін. Управіўшы вывіх, я выправіў яго адпачываць. Вытрачаны час, але, магчыма, гэта да лепшага. Найбольшы унёсак, які могуць унесці ў агульную справу бескарысныя людзі, зводзяцца да таго, каб нічога не рабіць наогул. Пакуль я апрацоўваў яму раны, ён зноў стаў калпацца у мінулым і ўгаворваць мяне паступіць у акадэмію. Я цвёрда адмовіўся. Гэтыя пасрэднасці абароненыя толькі ў рамках сваёй вузкай спецыялізацыі, але мне ад гэтага ніякай карысці. Прайшло ўсяго некалькі дзён, але ўжо з'явіліся першыя вынікі. У гэтым месцы утрымліваецца мноства запісаў пра 7 слупоў цара Дэшэта з падрабязнасцямі і цікавымі сведкамі. Старэйшы таварыш больш не ходзіць за мной па пятах, так што можна нарэшце паскорыць працу. Запісана раніцай 13 траўня. Цертхэсі не так адагрэлася пад пледзікам з кавай і кнігай, так Леонда было ехаць у касцёл, а зараз там упэўнена вельмі прыгожа. Ну, як кажуць, ва ўсіх свае прыярытэты. Трэба заўтра завітаць пафоткаць снег, то раптам блізка. Так, раней пісалі ў Твіттер, што выпаў снег, нават верш, па-моему, быў, што ну так, зіма, ладно, не памятаю, ну карацей так. Усе пішуць у Твіттер, што выпаў снег, а зараз усе пішуць у Blue Sky, так, трэба рухацца наперад. Так што абавязкова напішы, што выпаў снег. З'яўленне цара Ібісаў стала прыемным сюрпрызам, але радасць была памеранай. Ён
дасведчаны расказчык, але адразу губляе пал, як толькі разумее, што слухачу не задурыць галаву. І ўсё ж у яго аповедах ёсць дэталі, якія варта вывучыць і праверыць. Хаця ён паказаў, як нам адсюль выйсці, але ў цяперашнім стане ён, відаць, не зможа мне перашкодзіць. Відаць, што ён не жадае быць да мяне прыязным, але захоўвае ветлівасць. Звычайныя паводзіны для тых, хто цэніць свой статус. На жаль, мне спатрэбіцца яшчэ трохі часу, бо ўсё ж месца тут занадта вялікае. Прыйдецца нам пацярпець адзін аднаго. Ды і потым, хіба ўзаемная непрыязнасць не з'яўляецца пазітыўным пачуццём паміж тымі, хто не можа ужыцца адно з адным. Дарэчы, ратаванне старэйшага таварыша, пэўна, было правільным рашэннем. Ледзь не забыў, запісана 16 траўня у апоўдні. Запасы амаль вычарпаныя. Калі не сысці, гэтае месца пераўтворыцца ў дом прастарэлых. Я па-ранейшаму не гатовы прымаць нічога ад тота. Гэта тот быў. Так, цар Ібісаў, гэта тот. Ён кажа толькі пра перавагі свайго тавара, але не пра цану. Тыпічны гандляр з вялікага базара, з вялікага кірмаша. Лепш. Канешне, калі хтось пасля мяне не зможа утрымацца перад яго спакусай, няхай хаця бы запомніць адно: не трэба давяраць цару Ібісоў. Запісана ў апошні дзень, зандык. Да гэта даторы. Мы чыталі зараз нататкі даторы. Зразумела. Okay, now let's take a look. Гэта мы чытаем вось тое, што я прачытала, мы будзем чытаць чытаць па сюжэце, зразумела. Відаць, гэтыя нататкі чалавека, які апынуўся тут у пастцы. Maybe this person fell in by accident, like Mr. Jur and me. Веспасіл пацвярджае, што гэта тых, хто бліскайскія не ведаюць, што снег выпаў. Добра, пішыце, дзяўчаткі, пішыце, што выпаў снег. Усе мусілі пра гэта даведацца. Yeah, maybe. But they don't sound super worried about their situation. So, either this person's an ace adventurer, like the Traveler, or some kind of super optimist. An optimist, huh? I wish I could be that sort of person. Сляпы аптымізм таксама недарэчны. Дарэчы, у цябе ёсць свае моцныя бакі, Лайла. That's right! You're detailed and passionate. Great qualities for an adventuring buddy. Нарэшце хтосьці Лайлу пахваліць, а то яна ўсё дуже самакрытычная. Optimist seems super obsessed with exploring every corner of this place. That could have gotten them in big trouble for all we know. Well, I appreciate the compliment. Яна такая миленькая. It's almost magical how words like that can make you feel like you can do anything. I only wish that magic could last a little longer. Until I figure out my new study topic, at least. Працягнем чытаць. То бок мы прямо па старонцы будзем чытаць. І тое, што я прачытала зараз нам па квесце трэба было чытаць, пасля абмеркавання, зразумела. Looks like you were spot on, Paimon. See? Told ya! That's what happens when you don't think things through. And all this talk about seniors and juniors? He was a student just like you, Layla. Какао-бобры, шоколадка какао-бобры, чырвоная харчавіка. Боже, я про такую яшчэ не чула. Не твоё, а што за яна? З чым яна? Гэтая шоколадка. He sure talks a big talk for a student, though. You'd think he was some kind of old scholar instead. What is it? Did Paimon say something wrong? No, not at all. I was just thinking, and this might sound rude, but the way this person speaks is just so
халодныя манеры размаўляць. Ну, канешне, гэта ж да Торы, у яго эмпатыі нуль. You noticed too. А з арахісам і салёнай карамеллю начынка падабаецца, але шакалады гаркаваты. Ну, калі там салёная карамель, магчыма, яны зрабілі гаркаваты шакалад, каб яно не было занадта салодкае. Мабыць, дзеля гэтага, ну, па ўсіх свой густ, будзеш ведаць, што табе не падабаецца. Ось, ну, але цікава, што чырвоны харчавік зараз робіць столькі цікавых ласункаў. I mean, it's good that he helped treat his companion's wound, but it didn't seem like it was out of kindness. More like he was looking out for his own self-interest, or thought he could get something out of it. Ось тое, што ён дапамог свайму кампаньёну нібыта дзеля нейкай выгады, гэта потым разгледзецца. Я ж ужо, ну, першым праходзіць на стрыме, я паглядзела праходжанне, і так, ён сапраўды гэта зрабіў з выгадай, і нам потым раскажуць, што за яна. I don't know. Maybe I'm reading too much into it. Ты маеш рацыю, я нават не згадаў гэтага таварыша на папярэдняй старонцы. Yeah. If you're both in this dangerous situation together, wouldn't you mention them at least once? If it were Paimon, she would write down the name of every single person she was with. No one would be able to get away. Нема куди бігчи. Actually, I find Paimon's approach quite sensible. It makes sense from a safety perspective, too. That way, if anyone came to the rescue, the notes would be able to tell them everything they needed to know. Слушно. Лайла так само нешта кеміць у даследаванні небяспечных руін. Whoa! That's genius level thinking! І я так само знову сказала, як Паймон. Well, I learned that from Madame Farzan, actually. I'm not speaking from personal experience or anything. А гэта вельмі карысная парада. Oh, no. I'm just a student. Яна адрэагавала на другую фразу, якую не выбрала, што я Лімін сказала дзякуй настаўніца, але яна кажа, што не, усяго толькі вучаніца. Усім напісала, што камунарка наняла кагосьці разумнага, апошні час вырабляе гару выдатных. You taught us something, so you're our teacher. Simple as that. Гару выдатных ласункаў. Слодыч гэта смак. Слодыч гэта антонім да слова горыч. Ну і, дарэчы, слодыч гэта жаночы род. Таму ласункаў. З ласункаў, з'еўшы якія, можна адчуць слодыч. Вось. Так, можна сказаць. Купила дагадовы запас батончыкаў зарадзіць і розных цукерак на штат. Летні вайб я каштавала. Гэта нешта. Гэта вельмі смачна. Круто. Яны сапраўды сталі рабіць шмат таких новых ласункаў, і мне здаецца, гэта звязана з тым, што зараз не купіць, напрыклад, еўрапейскіх ласункаў, якія, або украінскіх, якія раней займаюць гэтую нішу, якія раней былі імі занятыя. Anyway, from the looks of things, the student who left these notes behind was pretty weird. Let's keep reading. Хаця, конечно, сказала, еўрапейскія ласункі, хаця больш на Беларусь таксама еўрапейскія. Мел на увазе ласункі з еўразвязу, з Украіны, вось. І зараз камунарка і чырвоны харчавік займаюць гэтую нішу. Так, чытаем трэцюю старонку, якую я ўжо прачытала. Hang on! That's a lot of information. Paimon needs a moment to take this in. Гэта Паймон адрэагавала на тое, што я так хутка закрыла гэтую старонку. Ibis King. So, did this person actually meet the Ibis King here? Нейфер згадвала пра цара ібісаў, і гэта якраз-такі той квест, які патрабуецца для праходжання гэтага івэнта, які яшчэ не прайшла. Sorry. Who? Ты не чула пра цара ібісаў? Дзіўна. Jeez, not again. Stop teasing her, traveler. You know she was asking about Nefer. Так яна пра Нейфер пыталася, зразумела. Anyway, Nefer's, a friend of ours.
And she's mentioned the Ibis King before, but not in much detail. Пайман нядрэнна дала рады, ёй удалося не выдаць ніводнага сакрэта Нефер. А вось цяпер зацікавілі. Мне цікава, што за сакрэты там у квесце. Ладно, вось, калі б я гэты квест прайшла, я бы зараз наспойлерала тым, хто яшчэ не прайшлі. А так, ну, без спойлераў, праходзьце квест над краю самастойна. Відаць, яна знайшла павагу ў боса кураторыі таямніц, калі не сказаць больш. Oh, I see. Well, that's not too surprising. Most people in Sumeru know about King Deshret, and most in the academia have at least some knowledge on the 7 pillars. Legend has it, King Deshret ruled the desert at the head of several wise retainers, guiding their people to pursue the limits of wisdom. He also left behind treasures for future generations, which continue to be relevant in nearly every research discipline. Ну, на жаль, так. На жаль, ёсць такое. Але, па-мойму, беларускія ласункі лепш. Ось. Я не ведаю, я заўсёды бяру беларускія. Яны заўсёды лепш ва ўсіх сэнсах. Now, this message indicates this student and his senior were rescued by the Ibis King. But to think it's possible to meet him in a place like this. We don't know when these notes were written, but didn't the 7 pillars disappear a long time ago? Яшчэ адно дзівацтва, знешнасць цара Ібісоў. Yeah, the notes made it sound like his powers were restricted. Also, the mention of this form? What is that supposed to mean? Дайце угадаю, гэта каточак. Так, расійскія ласункі гэта абы што, а беларускія якраз такі дастойныя таго, каб іх пакаштаваць. Так што купляйце беларускія, яно смачнае. Не тое, што расійскае. I'm not sure. Let's keep reading. Ага, і апошні кароткі запіс, які я ўжо прачытала. Oh, this is the last page. There's even a signature at the end. Well, sounds like they made it out. Guess it was a happy ending after all. Так, купляйце беларускае панства. Так, спадзяюся. Wait, but it says the Ibis King cannot be trusted. Лайла так марудна гаворыць, што ад яе голасу можна заснуць. Навіть засынае, просто загаворваючы сама сябе. Huh. Our friend said something similar. That the Ibis King was a liar. Пайман кажа наш сябар, тады як яна, пэўна, зараз мае на ўвазе Нефер, то бок трэба было перакласці як наша сяброўка. Казала нешта падобнае. And the notes did make it seem like something wasn't quite right with him. Maybe he wasn't one of the 7 pillars at all, but some kind of con artist. 1000 выбачэнняў, шаноўны. Пайман не хацела нікога пакрыўдзіць. Так, мы ж знаходзімся ў храме цара Ібісаў, і Пайман не баіцца яго пакрыўдзіць, калі наше жыццё залежыць ад яго добрай волі. Great, Ibis King! If you heard that, Paimon didn't mean it. Please forgive her. Don't trap us here. Дайшло. I think Paimon raises a good point. Let's keep our guard up just in case. Подушечек відьбы захацелася. Ах. А мне відьба больш падабаюцца трубачкі вафельныя. Ой, смакоцця. All right. I think that's all the clues around here. How about we... О, нас знайшлі астатнія. Oh, it's Narak! That means Kaveh and the others should be around here, right? Hello? Anyone up there? Can you hear us? Yeah, we can! Вось і ўбачыліся. You know, sound travels just fine in an empty chamber like this. You don't have to shout. Ах і там, не вырабляйся тут. Of course, if you're shouting to express your excitement at being reunited, by all means.
Pretend I never said anything. О, дякую, що дозволив Каві виказати емоції. Yelling like this is kinda exhausting. Come on, let's head back down. Ну що, спускаємося? А, як шкода, що зараз нема нахіди в отраді. Можна було б їх думки почитати. А, ось і цар Ібісов. Його статуя докладніше. А ось і третя група. Wow, we all ended up in the same place, huh? Yeah, what a coincidence. Indeed. Or as I like to call it, the chai factor. Що? Ох, Тігнари знову його осаджає. Трубочки ніколи не подобалися. Купляла виключно у молодшій школі. Змінився, поламав трубочки. О, слухай, сапраўды трубачкі зніклі на некаторы час, і, па-моему, раней яны яшчэ называліся Віват, і там такі салдат стаяў. Зараз там такі малы хлопчык-пірат, і называецца яна, па-моему, Трубачкін, калі я нічога не блытаю. А раней гэта ж былі такія маленечкія коробачкі, там было яшчэ ўсяго 4 трубачкі, і яны называліся Віват, і вось я іх у дзяцінстве проста абажала. Эх, ностальгія. Ніхто не зразумеў, што Сайна сказаў. No reply? Just say it. Правда, што ну скажы ўжо, што ты маўчыш. All right. Because it's spice to sweet brew again. Што? Oh, hey, that's a new version. Wait, what? You've never heard that one? Сетас такі жарт не чуў, а Тігнары чуў. Я згодная з Каві, у мене зараз літаральна такі ж выраз твару. What are you looking for? Мінт, вітаначкі, рада цябе бачыць. А так, з вяртаннем. Ось, а то я стрымлю, і цябе ў чаціку не бачна, і вось, ура, нарэшце ты ёсць. No place to sit and read my book. А, хай там задзяўбаў. Ну, канешне, ідзі. Ідзі чытай кнігу і не замінай астатнім. Слухала выпуск з... Ага, ці абмярковай тэму. Вярнулі Віват з шчаўкунчыкам, а я не я яго ніколі не бачыла, яго ўжо даўно гэта пад назвай Трубачкі. Выходзіла, бо патэлефанавалі. Ну, з вяртаннем, Мінт. Будзем працягваць. Мы ўжо тут даследавалі некалькі памяшканняў і набліжаемся да разгадкі руін. Oh, great. What else is new? Well, looks like everyone made it through unscathed. Let's take this chance to get some water, rest a bit, and discuss what we learned. Тігнары мае рацыю. Давайте поп'ем вадзічкі. Так што... Таму што ўжо стрым даволі доўга ідзе, і трэба, як кажуць, stay hydrated. Yeah, let's debrief. Усе дзеляцца вадой, ежай, а таксама сваімі знаходкамі. Оказывается, Сайна прынёс гарбату са спецыямі. Okay, so we all learned a lot, but it feels like we ended up with even more questions. Yeah, but one thing's for sure. This place is tied to the Ibis King in some way. Дзякуй, Сетас, капітан відавочнасць. Яшчэ Hey, усміхнуўся. Sino, you're the current representative of Hermanubis. Can you call him up for a sec? О, яны могуць так рабіць? Of course. Just let me sense his presence. Ах, які сур'ёзны і пафасны. І што, ён рэальна яго выкліча? Just kidding. I can't sense him at all. Серьезно, здякуйся. Оказывается, со шакунчиком и оформлением дома... О, слухай, круто, цікава. Вось, я ніколі не трапляла на гэта. Шкада.
Вось натрапіць на гэтыя трубачкі са шаўкунчыкам было бы проста верхам ностальгіі. Эх. Geez, Sethos. Did you set him up for that one? What are you, a two-man act? Добрая праца, спадарства. Sorry, Herman Nubis isn't like the Ibis King. He can possess me, but I can't talk to him whenever I want. Капцы. А чаму мы ніколі не бачылі, як ён усяляецца ў яго? Боже, гэта ж такая цікавая тэма, што ён можа быць ёмішчам для Бога. Пішуць, варта пашукаць у Еўраопце. Окей, дзякуй. Будем шукаць у Еўраопце ностальгічныя трубачкі. Oh, truly? Does that mean he's gone? I would have liked to reminisce about old times with him. Опа, а вось і наш цар Ібісаў. Я думаю, што ўсе ўжо зразумелі, што гэта ён, так што гэта не будзе спойлераў. The cat! It speaks! Of course it speaks. In fact, it is not an it at all. My apologies. Esteemed cats, sir? Oh, this little contraption is still here. Contraption? No, this is Marak. Which means you do his assistant a great offense. Отпомстил, вернул яму образ. Котка не дає покласти ноги на батарею. Сама зайняла батареї, так? Ну так, зараз як сніг випав, дик коткам, певно, хочеться погреться. Huh? Well, I didn't mean... Well, I apologize. Тепер твоя черга вибачатися, цар Ібісов. I wasn't referring to this Marak, but rather the thing that operates it. King Deshret was quite partial to it. I have forgotten what it was called. It must have had an official name, albeit in the old tongue. Even if I did remember, I would need to translate it into modern language. Сидить побач, б'є лапой. А возьми її на ручки, хай не б'є. Як у Блюскай підписано, докладно так же, як і на всіх інших аккаунтах. Так у мяне даволі самабытны нікнейм, таму паўсюль, дзе я ёсць, мяне можна знайсці па імі Імбель. Вось, так што шукай, падпісвайся, і калі я не памыляюся, ты на мяне ўжо была падпісана. Ці я нешта блытаю, гэта быў Тьютор. Ну, карацей, давай. Шукай. Ну і наогул, на любой пляцоўцы можаце шукаць мяне пад гэтым імем, гэта я. Так, паўсюль аднолькава. It's not important. Marak's a fine name. Even better than the original, if you ask me. Who thought of it? And the remodeling, quite well done indeed. This Marak looks much happier in its current form. Як ён вызначыў, які у Мехрака выраз, цікава. Oh, and the components should have model numbers written on them. You can look them up if you're curious. Божна, пачаліся тэхналогіі ў фэнтэзі-сусвеце. Ну, на мой погляд, гэта вось самы вялікі мінус Геншына, што Хайверс дужа апанданыя сваёй высокай тэхналагічнасці, таму што, ну, асабіста я прыйшла ў Геншын як у фэнтэзі гульню. Осторожненько, сяброўка прытулілася да батарэі. Ауч, ну так, ну, з тым, як батарэі зараз паляць у такі мароз, як сёння, лепш быць асцярожнай, згодная. This cat talks. Quite the one-sided conversation. Is this what the Ibis King was like? He seems quite eloquent. I wonder if he plays cards. Божахна, Сайна быў бы куды больш цікавейшым персанажам, калі б з яго не зрабілі аматара дурацкіх жартаў і карт. Ну, просто... Ён быў бы значна цікавей. I knew Marak was a great name. Go me. Каві пахвалілі, ён цяпер ганарыцца. Хто пра што, а Сайна пра карты. Вось сапраўды мент. Ён
Ну так, ён у коміксе быў шматабяцальным персанажам, ну, на першы погляд, але тое, што літаральны сімвал сумеру, які быў вядомы нам з самага пачатку нават не гульні, а яшчэ да таго, як гульня выйшла з комікса, і потым з цізера ўсіх рэгіёнаў, то, што з яго зрабілі, ну, такі хадзячы жарт, гэта, ну, шчыра крыўдна. Таму што ён мог бы быць вельмі цікавым. Let's see, what page was I on again? Should have brought a bookmark. Вось, а калі б персанажы паміж сабою взаемадзейнічалі бы, Цігнарык бы параіў яму зрабіць закладку з лісціка, і у Альхайтама была бы заўсёды зручная закладка. That all went over Paimon's head. Дык вось чаму ў запісах казалася, што з цароў Мебісаў нешта не тое. Это таму, што ён прыняў аблічча ката. А любіш Хайтама? Ну, ён цікавы персанаж, але, ну, зараз ён паводзіць сябе як доўпень, буду шчырай. Прывітанне, Тод. Hello indeed. Сапраўды прывітанне, адказаў Тод. For you to know my name. Yes, I was not mistaken. You are special among your companions. Ну, канешне ж, заўсёды галоўную гераіню будуць вылучаць з астатніх. Твоё. Ну, прабачце, тут сабраліся дзяўчаткі, якія любяць розных персанажаў. Ну, выбачайце. Але Сайна мог бы быць лепшы. Вось, але з яго зрабілі незразумела што. Прабачце. Ну, дакладней, гэта Хейверс вінаватыя, што яны такога шматабяцальнага персанажа пераўтварылі ў ёлупа нейкага. Ой, давай, загорнем табе Альхайтама і забірай. Табе больш будзе, ну і выдатна. But you are all guests. It is only proper to invite you in. Come then, this way. Ага, то бок мы зараз кудысьці пойдзем. А мы можам пачытаць думкі? Не, у кота ніякіх думак. Каточка. Даваць. Вау. О, мне так падабаецца колер гэтага кота. Ён такі прямо цёплы, яго хочацца абняць і грэцца. Мы яшчэ глыбей спусціліся. Божахна, мы зараз так глыбока пад зямлёй. Просто жах. І яшчэ каточкі. О, як цудоўна. Welcome to my humble abode. О, сапраўды, вельмі сціплае жытло. Это быў сарказм. Oh, your house sure is spacious, Lord Ibis King. До рэчы, раз ён чуў, як яны размаўлялі, то ён жа, пэўна, чуў, як Пайман яго раскрытыкавала, так што нездарма яна выбачалася. I fear it's not quite what it used to be. In fact, it has long ceased to be my home at all. It belongs to the descendants of the cats I once raised. О, дык прикольна, каты жывуць так глыбока пад зямлёй, а вось гэты каточак, ён сядзіць проста на жароўні. Яму там цёпла, напэўна. Колькі там былікі трэба прыбіраць, які падатак на зямлю ідзе. Але ж мы на мінулым стрыме разважалі, што яны магіяй з гэтым разбіраюцца. Вось, напрыклад, спынілі пяскі ад таго, каб яны абвальваліся глыбей. Так што, напэўна, яны прыбіраюць пясок і пыл з дапамогай магіі. Ну, хаця тут пясок ляжыць, канешне, але збольшага ж, напэўна, можна прыбраць. Such adorable creatures, aren't they? Take the one I'm borrowing here, for instance. A chubby fellow with such lovely fur. Ну, поўсць-то прыемная, як ён кажа, але ж хіба ён тоўстенькі, ён жа даволі такі стройны каточак. Anyway, tradition dictates that a special guest such as yourself be presented with a gift. Alas, it's a first-come, first-served basis, you see. I fear with the passage of time,
None are left. Мы спозднились на раздачу подарунков. What? So the treasure's gone already? Облом тобі, Паймен. Treasure, you say? Not an inaccurate description. Подарунки і скарби, ти кажеш у літеральному сенсі? Yes, and no. О, почалися загадки. I have the power to grant gifts inaccessible to the masses. The only requirement is answering a question. Not a bad deal, yes? Of course, my questions were given unto me by King Deshret, who in turn received them from the Mistress of Flowers. There are 3 and no more. То бок цар Дешрет атрымаў ад Набу Маліката гэтае пытанне. Вось як. Што ж, нам пачынаюць раскрываць лор. What causes our rise and fall? Божахна, якое цікаве пытанне. What obliterates love and hate? What determines truth and falsehood? The more he talks, the less Paimon understands. Сапраўды, сфінкс, можа, таму ён і пазычыў цела ката, каб быць бліжэй да класічнага сфінкса. I see. That must mean Gudars and Makaira managed to answer 2 of the 3. Вось ён зараз прыгадаў тых персонажаў, пра якіх яны чыталі на плітах. Another who understands. Oh, so that's the event those 2 slabs are depicting. Ось, Кавы кажа тое, што я зараз сказала. Priests and their records. A singular obsession, and quite boring too. After being imprisoned within Aru, I could, on occasion, take the form of a cat to converse with those around me. But I despised speaking to them. Тады спагардай ставіўся да размоваў, а зараз, напэўна, засумаваў, а цяпер балакаеш з усімі, хто да цябе прыходзіць, так, каточак? No conversational skills whatsoever. Now, humans like you who stumble in here from time to time, you are much more interesting. То бок яны яго проста больш зацікавілі. Hold on! We're getting off topic again. The 3 questions you just mentioned? What are they for, exactly? That is a story that begins with King Deshret. Ну, канешне, у яго ёсць увесь час у сусвеце, таму нас чакае доўгая гісторыя, асабліва ўлічваючы тое, што ён размаўляе так жа павольна, як Сайна. And we're in for another long one. Опа, я літаральна за секунду кажу тое, што кажуць персонажы. Nostalgia for the past is common to us all, is it not? Ох, згодна, мы якраз панастальгавалі па старым трубачкам са шаўкунчыкам. У меня ж на слінкі цякуць. And our king, he was such a proud, solemn man in those days. О, якая прыгажосць, трэба... Вось, божахна, я буду прыбіраць інтэрфейс з кожнай з гэтай карціны, каб можна было паглядзець іх без умяшальніцтва тэксту. Клас, яка прыгожая. He watched us speak of the present and the future, of the wisdom we possessed or were about to obtain. We were his proud retainers, confident in our belief that, so long as each one of us used our abilities to the fullest, progress was inevitable. Вось, дарэчы, гэтай інтанацыі, гэты голас, якім каточак нам ўсё гэта апавядае. Калі спытае пра беларусаў, пачнем з ваўкоў, якія выйшлі з мора. Так, адпомсім за доўгі расказ, з гэтага пачнем, сапраўды. Дык вось, гэтая інтанацыя, якім ён зараз расказвае, ён мне нагадвае ў першую чаргу Райнхарда з Overwatcha, а ў другую літаральна, ну, я не ведаю, взять, напрыклад, любую гульню падобную да ДНД, ты саму ДНД, і гэта нейкі расказчык дварф. Вось такім тонам ён бы мог пачаць апавядаць гісторыю пра прыгоднікаў, якія там выправіліся па скарбы, ці паведы, ці яшчэ пра што, і пачынаецца гульня. Вось. Yet, King Deshret's ambition was not destined to be allowed in a closed-off world such as this. So nothing went as planned.
О, дык нам нагадваюць пра замкнёны сусвет. Зноўку намёк на тое, што Тейват — гэта ізаляваны сусвет. І амбіцыі цара Дэшрэта выходзілі нават за Тейват? Вау. In fact, from the beginning, there were signs an outcome of this nature was inevitable. Because although there were 7 pillars, one was forever absent. Divinity Original Sin я сама не гуляла, але бачыла і так, слухай, Цертхе, сапраўды, вось я нешта такое імела на ўвазе. Вельмі добрае параўнанне, дзякуй. Al-Ahmar would insist the Dendro Dragon Sovereign was one of us, but the dragon herself rejected that idea. Huh. Like a card you can never seem to draw from your deck. Ну, конечно, ты все будешь параўноўваць з картамі. Да што ж это такое? More like a card that was never in the deck to begin with. Alas, that's just who Al-Ahmar was. There was nothing we could do about that. And I always preferred chess to cards. In the end, life grew unbearable for our king. But, of course, those who remain must continue to live on. Як, напэўна, Сайна расчараваўся, калі Каточак сказаў, што ён больш любіць шахматы, чым карты. Ён жа якраз таки думаў пра тое, што ці гуляе ён у карты. But subjects like us were less fortunate. After all, the fate of a retainer is decided by the king, including the chance to walk away. So it was then that King Deshret had Kroko, Goti, and I locked up within Aru, where we remain to this day. Як ён называе сваіх калег, Кроко, і, правда, гэта не авечка, як тут напісана ў расійскім прыкладзе, а ён сказаў козачка, ці неяк так, ці козлік. Kroko. Goti? Of course. You're more familiar with their full names. Sobek, the Crocodile King, and Hereshef, the Goat King. Ага, тут у расійскай прыкладзена як авечкі, а ў англійскай як козы. And let me tell you, when it comes to chess, Hereshef was a habitual backseat strategist, always spewing nonsense from the sidelines. Well, Sobek was all too quick to take his terrible advice, to the point where I was the one who got accused of cheating. Небяспечна завітваць на пусты страўнік, гэта праўда. А чаму на поўны небяспечна завітваць? Опа, і зноў хаваю інтэрфейс, каб палюбавацца на гэту пражоць. О, тут столькі котачак, пакуль богі гуляюць у шахматы. Клас. Прыгожа, прыгожа. Хаця асабіста я не вельмі люблю вось гэтыя пустынныя матывы, але не магу не адзначыць, што намаляваныя яны сапраўды прыгожа. Chess is an exercise in patience. And that man couldn't sit still to save his life. He could never excel at that game. In fact, neither of them were good at chess. Even so, we played together often. And since I was always the winner, we got along quite well. What are you laughing at? Were we not good friends? Хто сміється? No one's laughing. Paimon would never. Ну, ось справді, хто сміється? No, not you. It's Goti. He's laughing for no reason again. Can you not hear him? Right. Of course you can't. The two of them are inside Aru, as am I, so only I can hear them. Може, і наївся, але ж ведаєш, що ночі і ранком захочеться ласунків. Ну, напевно, але ж... Окей. Ну, не ведаю, по-моему, калі наевшися купляешь у краме, то уже больше разважливо подыходишь до выбора продуктов, потому что не хочется скупить все просто потому, что тебе хочется есть. What is even going on here? Has he, like, started to lose it after being trapped for so long? Це добре питання, але з іншого боку, він, хутчэй за ўсё, адчувае присутність своїх
калег багоў і проста можа з імі размаўляць, нават калі людзі іх не чуюць. That does happen to prisoners serving life sentences. Speaking of which, how's Azar doing these days? I doubt he's doing much of anything. Just what I wanted to hear. Окей. Нешта я не ўспомню. Азар, гэта ж, здаецца, той мудрэц, які хацеў захапіць акадэмію і зняволіў малую ладарку Кусаналі? Хіба ж гэта не ён? What is the meaning of this? You doubt my words? I have half a mind to not talk at all. Пакрыўдзілі каточка. Oh, no. They're not questioning you, Lord Ibis King, just discussing other things. Please, continue. Добра, што яны прыгадалі Азара, так што цяпер апраўданні кавы не выглядаюць бязглузда і недарэчна. In that case, where were we? Getting to the part about the 3 questions. Hopefully. Пайман ужо другі раз вяртае яго да гэтага пытання. Yes, we're almost there. Before I entered Aru, King Deshret said I could be released from my eternal seal if I chose humans who could provide the correct answers to those 3 questions. Опа, новая картинка. Глядім на її. О, який каточок класний. The first person who caught my eye was Gudars. I asked him, what causes our rise and fall? He answered, conspiracy and betrayal, for it renders the righteous and wise unable to succeed, and thus nations fall. О, яшчэ одна картинка. І на її так само поглядім. Так, стиль шикований. I found his answer quite interesting, so I bestowed upon him the power to deceive. Дык вось якія падарункі ў гэтага каточка. Вось больш патускнелая картинка. The second human I chose was Makaira. Опа, змейка. Гэта як вітражы ці як... Не, хутчэй як фрэскі. I asked her, what obliterates love and hate? She said unto me, I have nothing left to lose. Vengeance alone can quench both love and hate. I found this to be another fascinating response. So I granted her the power to be loved. То якая цікавая здольнасць. But both of them ended up... Now then, young one, riddle me this. Did their answers point to this fate, or was it the power I bestowed upon them that determined their end? Якія філасофскія пытанні ти задаєш, каточок? I'm just an observer who doesn't understand their circumstances, so I can't answer. А який ти красамоўны, Каве. A clever reply. Сапраўды красамоўны. Падабаецца яго казка. Ну так, казка, ну, па-першае, распавядаецца такім голасам, якім звычайна агучваюць расказчыкаў, а па-другое, ну, такая філасофская, згодная. I do not wish to comment either. It is all in the past at this point. My only wish was for their answers to be acknowledged by King Deshret's rules and bring me one step closer to freedom. Бок ён вызваліцца, калі ўсе пытанні будуць As for адказаны. the final person, her fate remains to be seen, so I will not reveal her name. О, а вось і Нефер. Ах, калі б я прайшла ўжо гэты квест надкраёўскі, я б, напэўна, ведала, што маецца на ўвазе, але... Ах, на жаль, пакуль для мяне гэта ўсё яшчэ без спойлераў. Вось цікава, калі я буду праходзіць, ці змагу я для сябе адказаць, што гэта азначае. Вау, такая прыгожая фрэска тут, я проста ў захапленні. Супер, ачмурена прыгожая. Мусіць быць гэта Нефер, сказала вандроўца. I asked her, what determines truth and falsehood? And found her answer quite compelling, so I bestowed upon her a gift to match. Цікава, ці раскажуць нам падчас таго квесту, які адказ яна дала і які падарунак ёй тот даў? As you can see, however,
I have not been freed, so it's clear the answer she gave at that time was wrong. Ось як. But alas, 3 people were chosen and 3 questions were asked. So now all I can do is wait. Wait until her wisdom is in line with the rules set forth by my king. Until she has found the true answer to that question. Ось як, то ми побачимо розвиття Нефера. No wonder there was no third stone slab then. Ну так, история Нефера ще не скончилась, и пока что не можем записать ей историю в камине. Or perhaps you're just not ready to include her in the story. Though, that might be a generous interpretation. Well, it's not merely because her story remains unfinished. As the remaining priests of this place left or passed on, there were none left to record the events that followed. Так ось чому, просто нема кому зробити фреску. Besides, stone slabs are few and far between in the great red sands. In the sprawling desert, very few things or people even manage to leave a trace. But sometimes I can't help but wonder, if that young man from several centuries ago had been willing to answer my question, would I have left Aru by now? Ён про Зандика зараз, хутчэй за ўсё. Дык, оказывается, Зандик все ж таки яму уже некалькі стагоддзяў. Так, сапраўды, ён жа старажытны, не то што Арлікіна. Я была такая здзіўленая, калі пачытала гісторыю, калі прайшла квест Арлікіны і даведалася, што ёй, фактычна ўсяго толькі 25 гадоў, бо яна выглядае як старажытная хтонь. Дзіўна. Гэта сапраўды дзіўна. А Даторы ж ўжо Даторы сапраўды старажытная хтонь. Wait, so there was someone else? Of course, it has been thousands of years after all. That young man had such a singular intelligence, though his companion, by contrast, was rather average. Упс, я не паспела дачытаць. У гэта месца заходзілі самыя розныя людзі, але я выбіраў асаблівых. Ну так, мы цяпер таксама асаблівыя. То бок ён выбраў і Лайлу, і Джэра, аказваецца. Джэра ён таксама палічыў асаблівым, ці проста вырашыў вывесці з руін. Можа, гэта быў... The author of those notes we found? The student named Zandik? Так, не Зандик, а Зандик. Зандик, напевно. Треба вимовляти. Yes, I think that was his name. In truth, I was unsure whether I should grant him my third remaining gift. Який миленький каточок тут намалюваний. Ой, якая цудовная фреска. Ну, гэта не фреска, гэта просто ўспаміны, але аформленая ў выглядзе He was, of course, exceedingly clever, but he was also mistrustful and narcissistic in equal measure. And there did not seem to be a line he was unwilling to cross. Too much power could be dangerous in the hands of someone like him. So I found myself rather relieved when he declined my gift. Вось як. Oh, he turned you down? Did he give a reason? Yes. He said he didn't need it. Я ще таким виразом гэта сказав. I still remember the look in his eyes. Nothing stood out per se, and still I could sense contempt and disdain radiating from his gaze. До речі, ви зауважили, що у того іншого студента вушы вострыя, як у ельфа? Нам зараз про гэта штосьці раскажуць. I could not give an exact reason, but on instinct I just knew. It would not end well to get close to a man like that. So, I tricked him. Stick close to your companion, I said. Only the descendants of Tulatula can come and go as they please. Leave him behind, and there is no escape for you. Ось чому я... Ось.
я казала звернуць на гэта ўвагу, чаму Зандык як бы неахвотна дапамог свайму спадарожніку, калі той пашкодзіўся, таму што вось тот сказаў яму, што нашчадкі Тулайтулы толькі змогуць адсюль выбрацца, і ён якраз нашчадак Тулайтулы, і таму яго вушы як у эльфа. Вось нам расказваюць. І потым нам скажуць, што гэта яшчэ продак Лайлы. Так ён выратаваў продка Лайлы. So, does that mean his companion wasn't a descendant of Tulatula? Oh no, that part was true. The lie was in the other half. Anyone can enter or exit this place. There are no restrictions. Клас. І ён так класно яго обманув. I saw that his companion was exhausted and was concerned Sandik might leave him behind, or worse, that some other accident might befall him. So I made up an excuse to prevent Sandik from going a step too far. Ага, то бок ён сказаў яму у тым ліку, ну, каб ён яго не толькі не пакінуў, але яшчэ і не забіў, бо Зандык дакладна мог гэта зрабіць, бо ў Даторы няма ніякай эмпатыі. Oh, and speaking of, Sandik's companion had the same blue hair and pointed ears as you. Вось, то бок ён нашчадак Тулайтулы і, хутчэй за ўсё, ён альф, як нам казалі у... Ну, як мы сустракаліся з альвамі у Ноткраі. Што ж, нам патроху расказваюць лор, у тым ліку расказваюць, чаму некаторыя персанажы ў Геншыне маюць эльфійскія вушы. Wait, does that mean Layla's also a descendant of Tulatula? Indeed. When Hermanubis founded that city, he took in many who had nowhere else to go. Today their progeny are scattered to the four winds, and indeed are far more numerous than I could have imagined. So the person you protected could have been my ancestor. Так што, дзякуючы Тоту, Лайла існуе на свеце. Yes, yes. You're very welcome for that. Could I ask another question, Lord Ibis King? Of course. I have nothing but time, I'm afraid. Так, у яго не засталося нічога, акрамя часу. Did you also save me and a man named Jur? I did. You two were quite unlucky bumping into a device King Deshret once used to measure human brain power. That contact caused more knowledge than you could handle to flood into your minds. І яка цікавая прилада. То бок туди йому мозги запамповаліся незразумелыя веды, просто каб памераць, колькі можна запампаваць, а не той, каб напоўніць іх мозг ведамі. So I replaced that knowledge with simpler repetitive information. Of course, the side effect being the same thought repeating over and over again in your mind, but that should resolve itself in time. How many moons are there in the sky? Yes, that was the phrase I used in your head. I forgot the other one, though. I believe it had something to do with food. То бок ён проста ўзяў першыя фразы, про якія падумаў. І то бок богі сумерскія ведаюць пра тое, што у Тайваці некалькі месяцаў. Both were spur-of-the-moment decisions, so no need to dwell on the meaning too much. Ага, давай не аднекайся, таму што з месяцамі сапраўды нешта дзіўнае робіцца. Oh, I see. Thank you, Lord Ibis King. As I said, young one, you are most welcome. If you're inclined to return the favor, perhaps you could turn off that device so no one else can trigger it? А ти хіба сам не виключив? There's only so much a cat's paw can do, so I'm afraid this is something I must leave to you. Or Marak, I suppose. Не хвалюйтеся, гэтая прылада ей больш нельга актываваць. Oh, splendid! Another one bites the dust. Such is the fate of things here. Day by day, little by little,
the remnants of ages past fade into obscurity. Ён так весела гэта сказаў, хаця насамрэч гэта так сумна усведамляць, што некалі велічная цывілізацыя зараз паступова знікае ў пясках. For that reason, the gifts of bygone eras, be they tied to your blood or technological in nature, are not to be revered. They are tools, nothing more. І адразу патлумачыў, чаму ён так ставіцца. Disrespectful? They simply make the most of what I have. Besides, our king has been gone all these years. What good does it do to revere him now? Oh, are you talking to the Goat King again? No, Croco this time. He's pestering me for another game of chess. Says he wants to even the score. Але, судячи по тим, що ти нам розказав, він знов проіграє. Wishful thinking, if you ask me. If we counted one push-up for every loss, he'd owe me 300,000 by now. Ого, ось скільки разів я не зіграли. Of course, that's just a rough estimate. I've never kept count. It appears that's something you like. Being... I suppose so. All right then. Time for me to extend my winning streak. And for you all to head home. Ну, то поки він зараз пойде гуляти у шахмати, а нас виправляють. Ну що ж, удачі. Видать, ми наближаємося до закінчення. In truth, deep down, I know even the answers to those three questions will not change my fate. But that is for me to reckon with. Go on now. І він так оптимістично гучить, що вже певно, що зрозуміло, що він вже певно змірився з своїм льосом. І пішов. Навіть кришечку сумно це гучить. Эх. Ну что ж, походим. Здається, все собрали. Ніяких куфраў не засталося. Застаўся толькі котик. I see everything. Ну и, конечно, думки катошка мы не почитаем. А гэта, відаць, жаровня, на якой сядзіць сам тот. Так. О. Ну ладно. Нічого не почитаем, тому вертаемся. Не можем зрабіць для яго фрэску. Слухай, гэта было бы сапраўды слушна, але ж ён пакуль не распаўсюджваецца, што гэта... Do you even know what time it is? I've harvested 3 crops of tomatoes while you've been gone. Ну, сапраўды, зрабіць фрэску гэта было бы вельмі класна, але, на жаль, даць пакуль рана. Мабыць, пазней, калі Нейфер выканае там сваё прызначэнне ці нешта такое. Мы ранней раніцай выпраўлялись сюда, а ўжо зоркі на небе, так што мы сапраўды доўга шмат часу змарнавалі ў руінах. You're exaggerating, Professor. I'm making a point. There's a difference. Sincerest apologies for keeping you waiting, Professor Cyrus. Прыношу шчырыя выбачэнні за тое, што прымусілі вас чакаць, Професор Сайрус. See, that's what I call manners. Now, are any of you hurt? Nope. It went way smoother than we expected, actually. I presume the investigation is complete then. Come, tell me all about it. Вы распавядаеце Сайрусу, што адбылося. Oh my, did you look out? If you've read the work from the Vahumana Dashan, you would know that the Ibis King has, well, let's call it a mixed record. Perhaps he softened up a bit in his old age, and that's why he chose to help you. Or perhaps he just didn't have a good enough reason not to help us. See? Marak agrees. How do you even know that's what Marak meant? That could have just been a happy noise. Видать, вирази Міхрака всім інтерпретують так, як їм треба. In any case, there's a lot to be happy about. We figured out what happened to Layla and Jur, and there were some unexpected takeaways too.
Ну, сапраўды, нас злавіў нейкі кот у пастку і вываліў на нас цэлую тонну лору, якая праз некалькі гадзін, ну, прыкладна праз 10 гадзін, знікне і больш ніколі ў Геншыне не з'явіцца. Вось сутнасць часовых івентаў, багатых на лор. Yeah, I never expected to learn about my ancestry. I've always thought of myself as just an ordinary student. I never would have even considered something like that could be true. Эх, Лайла, заўсёды ты сябе недооцэньваеш. Come to think of it, our ancestors might even have been friends at some point. Так, сапраўды, ён жа таксама нашчадак Тулайтулы, Цірнары. Прикольна. Huh? You're right. Вось, дарэчы, цікава было б напісаць фанфік пра іх. Maybe I should take a trip back home to see if I can find any records about that. Oh, I was just throwing that out there. I wouldn't want you to go to the trouble. Вось, дарэчы, зараз Лайла згадала, што можа з'ездзіць дадому і пашукаць запісы. Вось, у яе ёсць сям'я не толькі пра... Ну, не толькі яна ёсць, але ў іх яшчэ ёсць і запісы пра іх продкаў. Правда, відаць, Лайла імі не дуже цікавілася дагэтуль. It's fine. My advisor gave me a break, and I still have a few days left, so... Oh, wait. My study topic. I haven't made any progress at all. No. I need to focus on that instead. О, божахна, Лайла, калі ласка, ну, не перажывай ты так на гэты конт. Займіся нечым іншым, раз табе далі адпачынак. Усё па парадку, Лайла. Right. Couldn't you help her, Professor? Huh? No, I could never. Чаму ты адмаўляешся? Me, you say? I'm from the Spatamar Darshan, and I don't think that Nephis or Zaha-Hadid researched the stars. All I have to offer are my homegrown tomatoes. Прапанаваць памідоры, каб яна магла перакусіць падчас сваіх даследаванняў, так? Although I suppose it's not impossible. I can ask a few old friends to recommend some interesting topics. You really don't have to. It sounds like a lot of work. Эх, обмены ветливости. Hardly. A few passing questions while we water the plants? It's no trouble at all. Thank you so much. Of course. Now it's getting late, and you all must be tired. Let's wrap things up here. Some say desert nights are the sun taking mercy on us after the heat of the day. So, let's leave while she still feels merciful. Ну так, слушно. Прыйшлі ўначы і сыходзім уначы, так што ніхто спёкі не пацерпіць. І гэта ўсё? Так, і гэта ўсё. Квест скончыўся так нечакана, можна сказаць. Это... Так, все. Все задания выкананыя. Вау. Канешне, ён абрываецца дуже рэзка, і эпілог не мае нічога агульнага з асноўным квестам. You made it back safe and sound. Glad to see it. Ён нас чакаў у спёку. Тут жа у дзень было вельмі спякотна, і не бачна нейкіх лагераў, дзе яны маглі бы схавацца ад сонца. I'll have to ask Sethos all about it later. Так, агледзець. Зыбучыя пяскі, калі ласка, не падыходзьце надта блізка. Так, яны пазначылі тут. І ўжо ўвайсці сюды нельга. Ну так. Эх, а заўтра яно ўжо знікне. Колькі там часу засталося да заканчэння квеста? 9 гадзін. Ну так, як я і сказала, каля 10 гадзін. Ну, трохі больш за 9. Ну што ж, мы прайшлі бягучы сумерскі квест, і ён застанецца ў запісах на маім YouTube-канале, так што падпісвайцеся, завітвайце, глядзіце. Так, трэба цігнары выводзіць адсюль. Так, давайте перамесцімся ў акадэмію, таму што не трэба цігнары пакідаць у пустыні, а то ён страціць прытомнасць.
О, ты яшчэ не прайшла, дык яшчэ ёсць час, ты можаш яшчэ паспець прайсці. Вось наша акадэмія. Давайте ў яе вернемся. Вось, так што час яшчэ ёсць, і ты можаш яе прайсці. І ў цябе будзе выкананае заданне, і заадно атрымаеш прымагемы. Дарэчы, мабыць, тут ёсць персанажы. Па-мойму, тут недзе можна знайсці Альхайтама з кавы. Па-мойму, яны ўсё яшчэ на базары, так што я зараз туды завітаю, пагляджу, што там ёсць. Ці там яны сапраўды. Так. Не, іх тут нема. Мабыць, яны недзе ёсць. Так, начны спідран. А ўлічваючы, што я гэта зараз прыйшла, і ты ведаеш падзеі, то ты можаш проста праклікаць, каб атрымаць прымагему. Прымагемы лішнімі не бываюць. Так, і тут іх няма. Што ж. Ладно, відаць, яны ўжо разышліся па дамах. Хаця я чытала, што некаторы... О, які утульны дамок тут. Слухайце, я бы ў ім жыла. Ён такі адасоблены і утульненькі. Тут, напэўна, нейкі багаты спадар ці спадарыня жыве. Так, ладно. А дзе яшчэ яны могуць быць? Мабыць, яны у Ганхарве. Пачакайце. Мабыць, ёсць тут? Зараз. О, опа! Каго мы знайшлі? 3 stars of different colors. Could that be a potential research topic? I should look into that. І Нілу знайшли, як я рада її бачити. Layla seems to be under a lot of pressure. I should take her to watch her performance sometime. That might help her unwind. А думки Нахіди нельга прочитати. Miss Layla seems to be under a lot of pressure. I should take her to watch her performance sometime. Wow, this is an unexpected reunion. Ані у Порт-Ормосі. Дякую, Мінт, дякую, значить туди завітаємо. Like 3 stars of different colors rising in the same sky. What a spectacular occasion! Ось чому Лайла думала про 3 зорки. Каві і Хайтам. Так, я зрозуміла. А може ведаєш, де Тірнари? Калі ён ёсць. Archon and Miss Nilu from the Zubair Theater. I'm not interrupting anything, am I? Of course not. I'm just relaxing, gazing up at the starry sky. I get a lot of inspiration for new dances when I come here. Oh, I'm also here to get some inspiration. I thought I was the only one who did that. Ну, конечно ж, Лайла, ти не адзіная. А Мін, ти маєш на увазі яны у мястэчку Ганхарва? Добра, завітаем тады. Of course, the inspiration I need has to do with my studies. Well, we might be searching for different things, but in the end, we're both just waiting for that spark to strike. Тая сама іскринка. Гандар щось там. Так, Ганхарва. Мястэчка Ганхарва. But this time, it wasn't inspiration, but Lesser Lord Kusanali who came knocking instead. Мені здається, або у Нілу сапраўды зараз трохі іншая агучка. Не ў тым плане, што акторка агучкі змянілася, а ў тым, што яна не паўтарае тыя інтанацыі, якія яна звычайна ёй агучвае. How do you know I'm not here searching for that same spark? Правда, што? We must innovate after all, even in dreams. Here, I brought some candied ajilenak nuts. May they bring us all sweet dreams. Вярнуліся да арэху аджалена. Што ж, гэтых трох пабачылі. Цяпер, па-мойму, у Порт-Ормосе яны бываюць толькі ўначы, таму зараз трэба да іх завітаць. Дистанційная сесія на экране супала з бесплатними виходними у ТСО, спідранила темне братерство в одному окні. Ой, круто! Які веселі у тебе були вихідні. Це напевно, ведаеш же, некаторым людям прасцей засяродзіцца на нечым, калі яны робяць некалькі справ адначасова. Так, я кажу про нейраадрозных. І
А тобі було простей, ці гэта было складана і стамляла? Так, дзе ж яны, дзе ж яны? Спадзяюся, я іх знайду. Мабыць, яны на кірмашы? Каля тэлепорта маюць быць. Я зразумела, мабыць, каля вось гэтага тэлепорта. Я не на той тэлепорт перамясцілася. Зараз паглядзім. Так. Як шкада, што вось гэтыя персанажы, якія ёсць пасля квесту, што яны не адзначаюцца на мапе, каб іх было прасцей знайсці. Каля тэлепорту, кажаш, але я іх не бачу. Я ўжо дабралася ажно да порта, але іх так і не сустрэла. Сумеру каля... у Сумеру каля Кацярыны. Так от тады працавала, там звыклая была я голам. Ну зразумела. Значыць, ты проста не нейраадрозныя і як самыя звычайныя нейратыповыя людзі табе зручна зарабіць... Вось яны, так. Табе зручна рабіць толькі адну справу. Вось, усё. Дзякуй, вялікі мінт, за тое, што падказала, дзе іх шукаць. Why is it getting so hard to keep up the act? Is a worry-free life too much to ask for? Толькі не кажыце, што іх чарговы гандляр шыпераў. It's been an eventful day. And it seems someone is intent on not making tonight any easier. Зноў злуюцца адзін на аднаго. Have you decided on what to eat? Fine. I'll go ahead and order then. Hey! Wait a minute! So, when you do the thing where you pretend not to hear a question if you don't want to answer, it works like a charm! But not when I do it? That's because you have to use it on the right person. Besides, you really think you can use my own tricks against me? Кошмар, яны зноў спрачаюцца. Гэта нейкі жах. Ладно, хадзем у Гандарву, наведаем іншых. Хаця мне не падабаецца пэринг Сайнары, але яны хаця бы не раздражняюць, як кавітамы. Прабачце, я зноў скаржуся на папулярныя пэрингі, але чамусьці мне заўсёды былі нецікавыя вось пэрингі, якія карыстаюцца папулярнасцю у фэндаму. Everyone hold hands! Rainforest life sure is something. Do all desert dwellers become like him after being here long enough? Haven't thought of a new pun yet, but it'll come to me. And then I'll punch them with humor. Божка, ён зноў са сваімі жартамі. Дык стрым ужо амаль скончыўся. Ты веспсел, ты ўжо нічога і не страціш. Дзякуй вялікі, што завітала, і добрых табе сноў. Тут засталося літаральна, хвілін 5, я зараз паслухаю іх дыялог і ўжо буду закругляцца. Hat guy. Card games. Was he setting up for a hat trick joke? Так, ладно, трэба спачатку дыялогі слухаць, а потым думкі. Окей. Добраначы веспсел. You don't make it out to Gundarvaville often, and there wasn't time for visiting earlier. So why don't you stay a few more days? Ён запрашае Сетаса, я так разумею. Давай, запрашай Сетаса, хоць хтосьці цябе выратае ад Сайна. Sure. Got anything fun planned? Not really. We usually just go camping, do a little fishing, have a barbecue, things like that. Oh, and we invite the Traveler along too if she's in town. Всё заважыў, Лемін. Nice. I love camping. And a barbecue is a must. Don't get too excited. You might not know this, but Tainari doesn't use seasoning when he grills. Huh? No way. Don't listen to him, Sethos. I prefer a clean taste, but you can put on as much as you like. У Цігнары выдатны густ у ежы.
не трэба дуже шмат спецый сыпаць. Хаця я разумею, што у спякотным клімаце спецыі гэта нешта, без чаго не абысціся, проста таму, што яны туды забяспечваюць магчымасць з'есці нешта без рызыкі атруціцца. You could have at least played along. You've changed, Sino. Man, it's a shame Hat Guy hasn't been around lately, or I'd invite him to join. He's the perfect buffer for your nonsense. Конечно, это згадаў пра Скарамуша. Вось Скарамуша бы аддаць Сайна. Не падрыхтавала працу па мастацтвазнаўстве. Спартаны спіч пра Вау, ты прямо як гэта прамову зрабіла падчас праходжання квеста. Моя павага, гэта нешта. Я б так не змагла, я не ўмею настолькі засяроджвацца на некалькіх справах. Просто вау, шчыра, вось ад душы я ў захапленні. I wouldn't mind him tagging along either. It's just a shame he doesn't play cards. Жарты і карты, карты і жарты. Яно нават рифмуецца. Do you want to know why? Absolutely not. Seriously though, where did he go? Has anyone seen him around at all? I heard he's taking care of something in Notcry. Так вось, так, ён жа сапраўды выправіўся в Ноткраі, мы неўзабаве з імі сустрэемся, калі якраз-такі выйдзе Дурэн. Так, мы цяпер будзем сустрэемся з Дурэнам. Што ты хочаш, Нінт? Хаты? З тэмай пашанцавала, але ўсё адно нават не хочаш ведаць, чаму ён у карты не гуляе. Мабыць, нам у Ноткраі раскажуць, калі мы з ім пабачымся. Нездарма ж гэты намек зрабілі. Ціртхэ пашанцавала з тэмай, у прынцыпе так, калі нешта, хаця, божа, нават калі б мне спыталі нешта, што я добра ведаю, наўрад ці я бы змагла пра гэта распавесці, гуляючы у гульню. Вось шчыра, так што моя павага. Маленькая клавіатура на тэлефоне. А хіба нельга змяніць яе памер? Таму што звычайна ў наладах гэта ёсць. Oh, well, I hope it all works out. Так, што? Мы усіх праверылі. Так, і таксама пачыталі думкі Калей і каманды. Так што, я думаю, на сёння можна закругляцца. Вялікі ўсім дзякуй, што завіталі на мой стрим. Дзякуй, што падзялілі са мной гэтую прыгоду, багатую на лор і у апошнія часы літаральна. Так ужо ж, напэўна, уже 9 гадзін нават трохі менш засталося. Таму дзякуй вялікі, што завіталі. Я была вельмі радая вас усіх убачыць. І тады да новых сустрэч. Я спадзяюся, наперадзе змагу стрыміць часцей, таму што я па вас усіх сумавала. Таму дзякуй, што завіталі. Радая была вас усіх бачыць. І да новых сустрэч тады і да пабачэння. Mushrooms do I need to sell before I can finally buy a property in town?